другі запуск. Угу. Ну так вось, аб чым мы казалі. Мінаксідзіл. Мінаксідзіл, так, вось, бо я хочу паспрабаваць выкарыстоўваць мінаксідзіл, але гэта будзе, калі я зволюсь з працы. Таму што у мяне такая гісторыя, што мой брат дваюродны, ён у яго адразу была барада, як і ў мяне, то бок клакамі тут, вось. І ён пачаў выкарыстоўваць мінаксідзіл, і зараз у яго просто чорная такая барада. Я такі, Яго не Лёха клічуць? Не, яго клічуць Артём. Вось, неяк так. Ну што, як тыдзень, як 2 тыдні? Як 2 тыдні, цяжка. Не бачыліся на першым гікаўскім, бо мы апошні раз сказалі, што мы пойдзем яго запісваць і не запісалі нічога. Ну, слухай, мы гэта казалі на замяніць расстрэлам. Так што... Падпісвайцеся на наш цудоўны Patreon. Так, збіраем на грошы, каб мы сышлі з завода. Збіраем на грошы. Слухай, я учора вырашыў пагуляць у Ведзьмара. Вось, і для гэтага мне прыйшлося спампоўваць дадатак новы, які выйшаў на Ведзьмара, яшчэ той з HD тэкстурамі, з усім гэтым. Хто не ведае, я гуляю Ведзьмара на Nintendo Switch, і зараз ён вельмі забагованы стаў. Я не ведаю, ці мне то так шчасціла, але ось за 2 гадзіны гульні кожны раз, калі я сядаў не на платву, у мяне было нешта вельмі дзіўнае. У мяне лошадь, яна не скакала, яна просто скользіла по паверху, і Ведзьмар вельмі часта просто калі злазіў з лошадзі, заставаўся ў гэтай стойкі. Так. Я такі, цудоўна, чакаю Phantom Liberty. Ну, гэта ж CD Projekt Red, яны заўсёды хацяць што-небудзь зламаць, што-небудзь... Ну, слухай, цікава ж тое, што ўжо вельмі шмат часу прайшло з таго, як гэты дадатак выйшаў. Ось, калі б ён там выйшаў учора, тады б я разумею, а так... Слухай, спрабаваў перапрайсці Ведзьмара, спрабаваў на новую яго пагуляць, калі выйшлі патчы на новыя кансолі. Ага, далей крывавага барона дайшоў? Не. Я просто зразумеў, што мне вось аднаго праходжання Ведзьмара цалкам хапіла, каб у яго нагуляцца. То бок, мне не цікава болей. Ну, Ведзьмар, то так, ён такая... Гэта не Skyrim. Дарэчы, я Skyrim... 2 разы я Skyrim праходзіў, і мне таксама хапіла. Так. Але ўсё роўна набываю на кожнай платформе. Няхай будзе, мабыць, потым захочацца пагуляць у Skyrim калі-небудзь. Я б з вялікім задавальненнем пагуляў бы Oblivion, таму што вы зараз жа былі чуткі пра тое, што будзе выходзіць рэмайстер Oblivion, што... Так. Ну так, там ёсць некаторыя чуткі, што рэмайстер Oblivion зараз робяць на тым рухавіку, на якім распрацоўваецца Starfield, то бок гэта дапрацаваны рухавік ад Skyrim. Уяві сабе, што TS6 гэта будзе просто Oblivion. Ну вось, я б з вялікім задавальненнем пагуляў у Oblivion, чым я вось не ведаю, чаму мне такой недакаханасць у мяне да Skyrim, бо вось я Morrowind і Oblivion люблю вось насамрэч больш чамусьці. Ну, слухай, я Oblivion прайшоў разы 3, мне падаецца. Skyrim я прайшоў 1, вось. А большасць часу я заходзіў у Skyrim просто каб нешта парабіць. Таму што, я ведаю сюжэт, і ён такі сабе. Вось, я такі, тут ёсць шмат магчымасцей нейкіх такіх дзіўных. Канешне, не так шмат, як у Baldur's Gate, так, але пра гэта мы яшчэ паразмаўляем. Вось так. Што глядзеў цікавага? Што глядзеў цікавага? Глядзеў да канца наследнікаў, нашчаднікаў. Нічога не магу сказаць пра гэты серыял, бо яны клёва запарыліся над тым, каб зрабіць вось у дробязях гэты серыял прыкольным. То бок бачна, што яны там кансультаваліся, бачна, што там вопратка ў іх без лейблу, бачна, што вось яны там не прыгінаюцца, калі з верталёта выходзіць. Так, але я нічога, вось кажучы пра сюжэт, я нічога такога дзіўнага для сябе не заўважыў. Вось, таму, ён не дрэнны, ён цалкам не дрэнны, то бок на адзін раз вельмі добра паглядзець, але там, калі б выбіраць серыял, ведаеш, з якім бы я паехаў на востраў, гэта за 100% не быў бы нашчаднікі. Зараз перагляджваю Twin Peaks. Ужо не ведаю, які раз, 30-ы, 40-ы, я не ведаю.
А ён же вялікі, не? Не, у яго 3 сезона. Я думаю, там на 10, на 12 сезонов. Не, у першым 8 серый, у другім, здаецца, 12 ці 13, а у апошнім 19 серый. Вось. Я нешта зацікавіўся наконт гісторыі Twin Peaks'у, і яго же тэлеканал, на якім он выходзіў у 90-х, ён же яго скасаваў, і 3-й сезон так і не выйшаў. І Дэвід Лінч разам з Марком Фростам яны для якойсьці кнігі давалі расповед, аб чым бы мог быць 3-й сезон, калі б ён выходзіў у 90-х. І яны там раскрылі амаль што ўсе сюжэтныя лініі. І мне гэтая задумка спадабалася насамрэч больш, чым тое, што выйшла ў 3-м сезоне. Таксама 3-й сезон Twin Peaks не кепскі. Ён вельмі добры, як для мяне, таму што, ну, там добра, яны там падышлі да гісторыі Боба па-іншаму, яны падышлі да гісторыі гэтай галоўнай пачвары, не памятаю, як яе клічуць. Вылецела з башкі, якая жыве у маці Лоры Палмер. Ты мяне пытаеш? Не, я распавядаю. Я ведаю, што ты не глядзеў Twin Peaks, але я цябе вельмі раю. Ага. Ну, вось, калі яго на беларускі агучаць, то... У мяне нават мікрафон быццам такі, не. Калі гэта слухае хто-небудзь, хто хоча агучыць Twin Peaks, я хачу паўдзельнічаць. Ці што, я хачу быць Бобом. І жанчыны з Паленом. І Паленом. Не, Палена не размаўляе, яна размаўляе вуснамі жанчыны. Ну, так цудоўна. Мне здаецца, гэта самы лепшы персанаж для агучкі. Ну так. Палена. Гэта, як ведаеш, плацілі мільярды Він Дізелю за тое, што ён грута агучваў адну фразу. Так і тут. Але ён жа кожны раз па-новаму яе казаў. Ну, чаму не? Цудоўна. Мне здаецца, што гэта лепшая роль, якая ёсць у Він Дізеля. Эмілі. І яшчэ Рыдзік. Табе падабаецца Рудзік. Што яшчэ можна накідаць сюда? Табе падабаецца Рыдзік? Не. Просто насамрэч тое, што было ў чорная дзірка. Тое, што было ў Блэкхол, яно насамрэч клёва. Але калі так паглядзець, яна просто настолькі нізкабюджэтная, настолькі ўжо такая аматарская, што вядома, што гэта не самае лепшае, што выходзіла, але ну у мяне ёсць нейкая закаханасць да гэтага фільма праз тое, што яно было ў мяне на ВХС. Слухай, мне здаецца, я адразу гульню пагуляў. Ну адразу гульня я выходзіла, калі я не памыляюся, а потым ужо па гульне ці не. Там же вобраз видно Дизеля. Не, адразу фільм, потім гульня виходить. То я одразу гульню погуляв, а потім фільм поглядів, такий, я нічого не розумію. У мене то ж саме було з Видмой. Ось, я такий поглядів. Видму лепі читать, бо... Я поглядів, такий, я нічого не розумію. А яку Видму ти глядів? Стару, яка? Дэвіда Лінча. Так. Слухай, па-першае, Дэвід Лінч вельмі дзіўна падышоў да з'ёмак Выдмы, таму што там даволі шмат адрозніванняў з кнігай. Па-другое, там вельмі шмат усяго апушчана. То бок, там, напрыклад, вось гэтая тэма з навігатарамі і так далей. Ты ведаеш, што такія навігатары? Ты крыху пра гісторыю... Ну, я выездам карыстаюсь. Крыху пра гісторыю Выдмы. Глядзіце, што трэба растлумачыць, Выдма — гэта дзюна. По-беларуску. Вось, крыху пра гісторыю Выдмы. Раней у сусвеце Выдмы людзі цалкам заўсёды карысталіся кампутарамі і штучным інтэлектам. Але была вельмі вялікая вайна, якая вельмі доўга цягнулася. Паміж кампутарамі і штучным інтэлектам? Так, нет, паміж людзьмі і штучным інтэлектам. Вось, і людзі перамаглі і адмовіліся цалкам ад кампутараў і штучнага інтэлекту. І, напрыклад... Калі нагрубіў ChatGPT. Вось, і калі гэта здарылася, паўстала пытанне, як карыстацца міжсусветнымі пералётамі. То бок, ну, навігацыі камп'ютарнай ніякай няма. І ёсць гільдзія навігатараў, якая пачала браць дзяцей, якіх яны пачыналі акунаць у спайс, ну, па ўпрянасці. Вось, ну ты ведаеш, што такое спайс? Ведаю. Но не ты спайс. Не понаслышке ведаю. Вось, я яшчэ ведаю, што такое шакалад. Яны пачалі гэтых людзей засоўваць у камеры, якія яны напаўнялі спайсавым газам. І людзі заўсёды ім дыхалі, і яны праз гэта вельмі моцна мутыравалі і ператвараліся нешта ў накшталт рыб.
і гэта давала ім магчымасць бачыць вельмі шмат розных шляхаў, як размяркуецца ў далей будучыні, і гэта ім дапамагала пракладваць самыя безопасныя маршруты ў космосе. Нешта накшталт Вангі? Ну тыпу да. Вангу таксама пускалі ну, вось, і там, напрыклад, вось у Дэвіда Лінча гэтая частка яна апушчана. Калі ты паглядзіш на тое, што здымаў Дэні Вільнёў, то там даволі шмат такіх перасечэнняў, перакросванняў з... Мне так не падабаецца, як Вільнёў здымае. А мне наадварот. Я не магу... Мінімалізм, вельмі выдатны расцягвае ўсё. Ну, тэмп у яго такі, ну што гэта... Ну, калі ты паглядзіш Twin Peaks, ён таксама такі вельмі павольны, вельмі... Ну, слухай, я недавно паглядзеў «Горад астэроідаў». Не ведаю, што. Гэта Уэс Андерсон. Вось, ну, мне вельмі падабаецца Уэс Андерсон. А што здымаў Уэс Андерсон? Беспадобны містер Фокс. Всё. Вось, «Каралевства поўнага месяца». Будь ласка, хто-нибудь агушыце, бо гэта мой любімы фільм. Пра падліткаў, канешне. Вось, ну, ён шмат чаго здымаў. І я першы раз яго паглядзеў, такі, ну, нешта... Не тое. Не тое, так. А потым на наступны дзень такі, хочу яшчэ раз паглядзець. Пераглядзеў, такі, вау, цікава. Я такое з Рабакопам, я Рабакопа заўсёды. Рабакопа, Зорны дэсант, так. Я заўсёды па 2 разы гляджу, бо мне вельмі падабаецца. Ой, слухай. Зорны дэсант, то вах, увогуле. Ты ж ведаеш? Не, ну, Зорны дэсант, першая частка... Пол Верховен, мне здаецца, яго зняў, калі я не памыляюся. Першая частка, ну, гэта цудоўна. А ўсё, што далей пайшло... Ну, там уже ўсё, там гэта ўсё нізкабюджэтны конверт. Ну, там уже просто так. Мне вельмі просто падабаецца, калі ты чытаў кнігу Зорнага дэсанта, яна вельмі адрозніваецца ад таго, што было ў кіно. То бок там... Як можна па гэтаму чытаць кнігу? Ну, там же... Кніга ўвогуле... Акрамя боек... Кніга ўвогуле пра іншае. Там зусім пра іншае. І то бок у іх там перакрэсліванне сюжэту, яно вельмі маленькае. І ён просто ўзяў вокладку гэтай кнігі, то бок ён взяў вось гэту дзяржаву, напрыклад, у якой грамадзянінам можна станавіцца толькі пасля таго, як ты паслужыш у арміі. Але ён гэту дзяржаву зрабіў фашысткай. То бок, калі ты глядзіш Зорны дэсант, то пачынаючы ад таго, што яны ўсе разам у эсэсаўскай форме, сканчваючы над тым, што там же увесь гэты фільм гэта прапагандысцкі ролік на тэлевізіі. Бок усё тое, што ты глядзіш, гэта ўсё, увесь фільм гэта прапагандысты ролік на тэлевізіі. І усе гэтыя дэсантнікі, яны проста мяса, бо калі ты паглядзіш, то... Нешта мне гэтага нагадвае. Напрыканцы фільма, па-першае, вайна паміж арахнідамі і людзьмі ідзе вельмі доўга, бо яны ўжо паспелі там на іх планетах пабудаваць базы, абустроіць гэтыя базы і так далее і таму падобнае. То бок гэта не толькі што пачалася вайна, як гэта паказваюць. І ёсць у цэлым такое меркаванне, што гэта людзі запусцілі з клендату гэтыя метэарыты, якія сцёрлі з твару зямлі Буэнос-Айрес, адкуль галоўныя героі. Вось, і то бок ім трэба, каб... Просто там ёсць такая тэма, што асабліва гэта бачна напрыканцы фільма, мы бачым, ну, недзе год з жыцця людзей, але мы бачым, там ёсць такія тэмы, што у іх там, напрыклад, ёсць зброя, якая разам вынішчае ўсё, што можна. То бок яны закідваюць ядернымі бомбамі, а потым высаджваецца дэсант дабываць. І ёсць меркаванне аб тым, што людзі проста так мыюць грошы праз тое, што яны пачалі гэтую бойку. То бок, калі б людзі хацелі, яны б маглі проста са сваімі тэхналогіямі разбурыць гэтыя планеты і ўсё. І не было б ніякіх. Па-другое, там ёсць намёкі на тое, што вось, калі ты памятаеш галоўны гэты мозг, якога они захапілі. Такіх жукоў іх шмат, то бок гэта не адзіны мозг. І ёсць, там ёсць кадр, дзе гэтага мозга ўжо захапілі. І здаецца, што яны ўжо амаль усё ведаюць пра гэтых арахнідаў. І вось праз гэта яны просто, па-першае, прапампоўваюць сваю дывізію экстрасэнсаў, у якой служыць герой, якога граў Барні Стінсон, не памятаю яго. У іх ёсць экстрасэнсы? Так, там ёсць экстрасэнсы. Вось, яны яшчэ... А в фільме гэта паказвалі? Так, дома, там. Вось гэты... Хто гуляў Барні Стінсона?
я зразумеў, як лічыць яго. Вось ён малады, гуляе, гэта там, мабыць, першая ці другая роля ў вялікім кіно, і ён жа падказвае у апошні момант, дзе Джонні Рыка павінен знайсці сваю дзяўчынку. Потому што ён стаіць на развілкі, ён не ведае, куды ісці, і ён яму падказвае, дзе яна знаходзіцца з трансэнсорнымі здольнасцямі. Вось. Таму, вось «Зорны дэсант» — гэта вельмі такое цікавае кіно, у якім вельмі шмат дробязяў, якія ты вычэпліваеш, і калі ты яго перагляджваеш, вот мне гэта заўсёды просто баевічок быў. Вось видишь, вось у чым адрозніванне там таго ж Марка Фроста, Дэвіда Лінча, Пола Верховена, там, шмат якіх рэжысёраў, там, напрыклад, той же самы «Выдма», якую зняў Вільнёў. Яны, у іх некалькі слаёў. Калі ты глядзіш гэта проста як звычайны глядач, то ты глядзіш толькі на сюжэт. Калі ты пачынаеш заўважаць нейкія дробязі і потым ідзеш, вось гэта як з Dark Souls'ам, напрыклад. У Dark Souls можна гуляць як у слэшер, то бок прикольныя босы. Можна паглынацца ў сюжэт, можна паглынацца ў лор. І так далее, і так далее. То бок у цябе заўсёды ёсць некалькі слаёў, у якія ты можаш уваходзіць у гэтыя фільмы, у гэтыя гульні і так далее, і так далее. У мяне большасці сваёй гэта адбываецца з гульнямі такі цудоўны шутан, прайшоў шутан, так, потым пойду на YouTube, пагляжу сюжэт. Што там па сюжэту? Так. Я памятаю, у мяне такое з першай Life is Strange было, таму што яна мне настолькі моцна спадабалася, што калі я праходзіў другі і трэці раз, а мне здаецца, я ўвогуле разу 5 праходзіў, я ўжо пачаў заўважаць розныя дробязі, розныя адпраўкі, якія застаўлялі распрацоўшчыкі і так далее, і так далее. І вось там, напрыклад, калі я праходзіў True Colors, я ўжо яе вельмі внимательно, датычна праходзіў, і я ў якісьці момант адчыніў, там был момант, што галоўная гераіня выходзіць на задні двор, і там можна адчыніць дзвер і паглядзець нешта на кшталт каморкі, дзе валяецца рознае смеццё. І я заўважыў пепельніцу, якой карысталася галоўная гераіня першай Life is Strange. Я такой, вау, так. І я такі, вау, мы знаходзімся амаль што ў іншым сусвеце, але вось у нас есть такія прикольныя адсылачкі, так. І ці, напрыклад, там ёсць графіці, якія зарысаваныя на цішоткі у Хлоі, там памятаеш, панкаўская такая размалёўка была. Вось, і яны ператварылі гэта ў графіці каля заводу. І таксама вельмі цікава. Вось мне гэта і падабаецца, там, напрыклад, у той же «Выдме». То бок, калі ты глядзіш на яе, яна вельмі пластамі ідзе. Калі ты хочаш сачыць толькі за сюжэтам, добра. Калі ты хочаш разбірацца крыху ў лоры, вось мне гэта нагадвае нешта на кшталт таго, што адбываецца з Вархаммером. Ты туды ўжо не лезь. Не, я не збіраюся туды лезть, я нічога не разумею са свеце Вархаммера. Ці што, да сіх чакаем цёмны лёс па Вархаммеру, бо Лёха абмовіўся на адным са стрымоў, што ён будзе здымаць выпуск пра Вархаммер. Мне падаецца, я нават ведаю з кім. Я таксама падаецца не ведаю, бо я гэты кантакт яму заставіў. Вось. Міша? Так. А я думаў пра другога. Ты пра каго? Там ёсць чалавечак з Твіттеру. Окей. Вось, і... У яго просто імператор, набіты. Вось, я зараз, калі у мяне ёсць час, я вось гляджу, я даволі шмат гляджу розных кіно, старога кіно. Я думаю, ты зараз скажаш відэа па Вархаммеру? Не. Слухай, я вельмі шмат гляджу відэа па Вархаммеру. Я нічога не запамятаю, але я такі цудоўны сусвет. Так. Вось. Што яшчэ? Я пачаў, адно з таго, што я перагледжваў нядаўна, гэта быў даволі невядомы ды стары фільм, ён клічацца «Газонакасільшчык». Мабыць, глядзеў ці не. Гэта фільм пра віртуальную рэальнасць, пра то, як адзін навуковец узяў... Як ты ад назвы ўшоў, Лёка? Газонакасільшчык. Гэта віртуальная рэальнасць. Там зараз растлумачу. Гэта пра навукоўца, які распрацоўваў сістэму віртуальнай рэальнасці, каб навучаць абезьян. То бок, яны хацелі рабіць з абезьян ваяроў. Вось. І у яго нічога не атрымлівалася. Але у якісьці момант яго звальняюць, і ён бачыць хлопца, які стрыжэ яму газон, а гэта хлопец з сіндромам Дауна.
То бок яго Ён такі буду рабіць вайрус даўно. Не, яго паўстала ідэя, а што зрабіць, калі што адбудзецца, калі я пачну яго навучаць праз гэтую сістэму, якую мы распрацоўвалі. Мабыць, мы проста выкарыстоўвалі не на тых жывёлах, не на тых людзях, ну не на тых істотах. Вось. І ён бярэ гэтага хлопца і пачынае яго навучаць. І вельмі хутка гэты хлопец становіцца не тое, каб разумным, то ну ён ён пачынае адукавацца. І ў той момант, калі патрэбна спыніцца, хлопец уже не хоча спыняцца, бо ён хоча стаць больш разумным. І тут паўстае пытанне аб тым, што навуковец не хоча далей яго навучаць, і хлопец ён хоча і хлопец ужо прымяняючы гвалт хоча далей апынуцца ў гэтай віртуальнай рэальнасці, каб далей навучацца. Вось. І не буду спойлерыць, фільм вельмі добры. Я вось, дарэчы, не ведаю, якая яго адзнака. Зараз пачакай. Ну, у яго зараз 6 з 10. Ну, не самае такое касавае кіно, якое было, але у яго ёсць некалькі працягаў, і, мне здаецца, 3 фільмы па газонакасільшчыку ёсць. Вось, але вось першы, самы цудоўны. Мабыць, гэта мне гаворыць тое, што ён у мяне таксама быў на ВХС. Але у якісьці момант... Ён настолькі стары. 80-е, мне здаецца. 92-й год. Ён старэйшы за мяне. Ну так. Вось, і мне вельмі гэта ўсё цікава. І таксама фільм, кіно, якое не да канца зразумелі. Кіно, якое вось не да канца, вось такое не датычнае да гледача. Ну, гэта разрад таго кіно, якое здымаецца больш для рэжысёра, нібыта, чым для чалавека. Ну, вось, як, напрыклад, вось той же самы эфект Твін Пікса. Калі Твін Пікс пачалі паказваць па ABC, то з ім было вельмі шмат пытанняў на той конт, што ABC з ім сам. 50% аўдыторыі, яны не зразумелі ўвогуле, пра што гэты серыял. Яны не зразумелі, чаму ўсё настолькі шмат сюррэалізму. Яны не зразумелі, чаму галоўны герой у той момант, калі забілі маладую дзяўчыну, а ён агент ФБР, ён кожную раніцу з улыбкай на твары ездзіць піць каву і снедаць пірагі. І прычым тут гэта. Яны не зразумелі, навошта там чалавек без рукі, гаварачае палена, якісьці, карлік. Вось, я таксама не зразумеў, адкуль там гаварачае палена. Бо мы сёння сядзелі, так, я табе распавядаў, адкуль. Так. У Твін Піксе знаходзіцца ўваход у чысцілішча, якое клічыцца Чорны вігвам. І з-за таго, што ў лесах Твін Пікса знаходзіцца гэты ўваход, людзі ў Твін Піксе становяцца вар'ятамі, то бок яны едуць з глузду. І там даволі шмат вельмі странных людзей, але калі пачаць іх слухаць, прыслухоўвацца да іх, паміж строк глядзець, то бок яны заўсёды даюць нейкія намёкі, і гэта заўсёды збываецца. Але каб гэта зразумець, ты павінен чытаць паміж строкамі. Зразумела. Вось, і гэта заўсёды, ну, то бок гэта серыял загадка. Але астатнія 50%, якія гэта зразумелі, яны ў серыял закахаліся, людзі пачалі аб'ядноўвацца ў фан-клубы Твін Пікса, каб абмяркоўваць новыя серыі. Яны пачалі, калі з'явіўся інтэрнэт, яны, ну, інтэрнэт тады ўжо быў, але калі ён дайшоў да нас, яны пачалі будаваць форумы, дзе яны гэта абмяркоўвалі, і гэта кіпіць да сіх. Я памятаю, што я калісьці сядзеў у 2007 ці 2008 годзе я сядзеў у Кантакце, і ў Кантакце была група па Твін Піксу, і там яшчэ абмяркоўвалі некаторыя тэорыі, бо на той момант 3-го сезона не выйшла, і канцоўка была, ну, адчыненая і адкрытая. І людзі там абмяркоўвалі, што адбываецца ў Твін Піксе. Ну, вось зараз выйшаў там, у 2017 годзе выйшаў 3-й сезон, і ў яго ўсё роўна адкрытая канцоўка. То бок 2017? Так. Праз 25 год. Твін Пікс сканчваецца на тым, што другі сезон, што Лора Палмер прыходзе, ну, яна бачыцца з Дейлом Куперам, галоўным героем, яна кажа яму, што мы пабачымся праз 25 год. І роўна праз 25 год выходзе 3-й сезон Твін Піксу, і ён працягвае сюжэт першых двух. Гэта нагадвае Доктара Хто? Я не шмат глядзеў Доктара Хто. Першыя серыі, калі я не памыляюсь, там яны былі ў 1920 ці якімсьці. Так, я ведаю. Вось, і я намагаўся паглядзець першыя 8 сезонаў. Я такі,
гэта балюча. Там просто там не віды, там просто вось як мультики про Спайдермена глядзець першы. Яно ідзе просто малюнкамі. Вось і ўсё. І вось новы сезон, гэта ўжо 9-й доктар, калі я не памыляюсь, ён выйшаў там у 2009 ці 2008 годзе, толькі вось праз некалькі дзесяткаў год. Толькі зразумеў, што мне не сказалі прывітанне. А мы яшчэ і не пачалі, гэта разгон да сих. Ну так. Ну і? Ну вось, і я калі яго начаў глядзець, я яго першы раз яго начаў глядзець вось менавіта з 9-го доктара, я такі вау. Ну вось першы сезон, там трэба просто пратрымацца. І у гульню прыходзіць Дэвід Теннант, гэта ўсё настолькі мяняецца. О, курва. Я глядзеў Я просто закахаўся ў гэтага актора. Я глядзеў 5 сезонаў перазапуска, ну вось апошняга перазапуска, які ідзе да сіх. І спачатку мне было добра, але просто мне потым стала сумна праз тое, што там заўсёды сюжэт будуецца аднолькавымі сцежкамі. Ну то бок там заўсёды доктар з яго дапаможніцай, яны заўсёды трапляюць у нейкую сітуацыю, на нейкай планеце, у нейкім сусвеце. Цікавыя. Так, я ведаю. Асабіста серыя з анёламі. Я праз гэта не магу глядзець доктара Хауса. Бо вось там заўсёды сюжэт базуецца на тым, што прыязджае нейкі чалавек, у яго выключны выпадак, яны ставяць адразу неправільны дыягназ, лечаць яго неправільна, пасля гэтага ён амаль што не памірае, яны удакладняюць яго дыягназ, яны там залазяць к яму рознымі спосабамі, ці залазяць яму дом збірае анамнез, ці робяць нейкі аналіз там вельмі такі невядомы і так далее. Яны вызначаюць яго хваробу і далей яны яго лечаць. І там далей у залежнасці, калі патрэбна ад сцэнарыстаў ці дадаць больше драмы, чалавек памірае, яны праз гэта раскрываюць большасць персанажаў, ці ён выздаравляе, яны таксама праз гэта раскрываюць большасць у іншую сторонку персонажа. Ну слухай, мне гэтым падабаецца клініка, таму што ты ніколі не ведаеш, памрэ пацыент ці не. І там гэта не галоўнае. І там гэта ў большасці не галоўнае. Так. Таму што клініка гэта ўсё ж такі сітком, і гледзячы на здаецца сіткам ўсё ж такі. І камедыя. І здаецца, што у клінікі просто ўсё, што адбываецца ў самой клінікі, гэта не самае галоўнае. То бок табе галоўную клінікі глядзець за эвалюцыяй персанажаў ўсё ж такі. Так. І я нешта хацеў прывесці наконт персанажаў, у чым бы хацеў параўняць клініку з Твін Піксам, бо вось узрост персанажа ў першым і апошнім сезоне клінікі гэта тое ж самае, што ўзрост персанажа ў першым і трэцім сезоне Твін Піксам. Гэта цалкам розныя людзі. Я думаю, ты зараз скажаш, што гэта тое ж самае, што і ўзрост персанажу, я забыў, як серыял называецца, таксама пра лікарню, але расійскі. Інтэрны. Я спрабаваў калісьці глядзець. Інтэрны? Так, я навучаўся ва ўніверсітэце, я захварэў грыпам даволі моцна. Вось. І я, здаецца, 2 ці 3 тыдні ляжаў дома, і мне нечага было глядзець. І тэма была ў тым, што нам тады перакладывалі, у нас мянялі лінію на оптавалакон. Мне дома не было інтэрнета нармалёва. А тады яшчэ валкомаўскі інтэрнет быў тарыфіцыраваны, то бок у мяне там было 5 гігабайт трафіку умоўных на інтэрнета на тэлефоне, і асабліва серыяла не паглядзіш. Я пачаў глядзець тэлебачанне, і я пачаў глядзець ТНТ, і на ТНТ я глядзеў гэтых інтэрнет. Там гойда! Там было, ну, я не памятаю, як гэта, ну, тыпу, як тэлемарафон, там паказвалі цалкам усіх інтэрнаў. Яны заўсёды так робяць. Яны ці інтэрнаў, ці ўнівер, ці яшчэ нешта. Так. І я паглядзеў, я не ведаю, ці паглядзеў я ўсіх інтэрнаў, але я паглядзеў, па-першае, яны спачатку вельмі капіравалі клініку, вельмі. То бок яны забралі цалкам сюжэты, пераздымалі іх і ўсё. А потым у іх пачалі з'яўляцца плюс-менш унікальныя сюжэты, але яны ўжо так не дацягвалі да ўсяго гэтага. Ці ты памятаеш які-небудзь вельмі ўсраты капіпаст серыялу? Вельмі всраты капіпаст. Ну, слухаю, першае, здаецца, што прыходзіць в голову, это як я сустрэціў вашу маму ад беларускага СТВ. А фізікі? Фізікі таксама з тэорыя большого выбуху. Так, што яшчэ? Ну, прям так капіпаста. Я памятаю гэтую гісторыю, калі яшчэ нават аўтар
тэорыі большого выбуху такі, ну гэта просто безвкусная нейкая калька. А мне нешта здаецца, што фізікі таксама здымалі з беларусамі. Так, гэта быў беларускі. Як я сустрэціў вашу маму. Яны зараз у дизель-шоу гуляюць. Хацелось бы узгадаць якой-небудзь беларускі серыял, які бы быў добры, але я ведаю які. Ведаеш ты. Государственная граница. Я не ведаю, што гэта. Гэта серыял, у якім нават я здымаўся. Ты там быў? Рыбаком. Колькі тебе год было? Мне было гадоў 14, мне падаецца. Памятаю, што да нас прыехаў... Я таксама кіно здымаўся. У фільме, які называецца «Масакра». «Масакра»? Так, это беларускі фільм жахаў. О, курва. Так. Я памятаю, што да нас у Лою прыехаў... Я быў лайналакам. Адкажы я, курва. Добра. Што з не так? Так. Вось, да нас прыехаў Беларусь фільм. Яны такія, нам патрэбны хлопцы, каб зняцца в серыяле. Ну там не серыял, там кіно на 9 часцей. Телефільм гэта клічыцца. Ну так. Вось. І мы пагадзіліся, нам тады заплацілі нешта 120 000, мне падаецца. І нас просто апранулі ў вопратку, пачалі легонечка песочкам так засыпаць, быццам мы брудныя. Мы такія, не, пачакайце, у нас кар'ер, мы просто з гэтага кар'еру скаціліся. Мы такія, ось так. І адзінае, што я памятаю з гэтага фільма, то гэта надпіс на цішотке у гэтага сапёра, хто выбухамі займаецца на плашчадцы пляцоўкі з'ёмачнай. Не ведаю, ну сапёр здаецца нейкі. Не, сапёр размініруе. Ну карацей, які адказвае за выбухі, у яго была цішотка з надпісам, калі ты бачыш то, што я бегу, то раю не адставаць. Ось я смешненько. Так. Неяк так. Я яшчэ здымаўся просто да халеры сюжэтаў на беларускай тэлевізіі, таму што ты там працаваў. Я працаваў на беларускай тэлевізіі, бляха-муха, я быў і я тыпу падманваў банкі, я працаваў гэтым дае прастытутак, як яго клічуць, типа пімп, сутенёр, вось. Я быў сутенёрам, кім я яшчэ быў. Я быў гэтым суседам фацінскага маньяку. Вось. Калі хто не ведаў, у Магілёве быў такі фацінскі маньяк на раёне Фаціна, які вось вам заданне знайсці ўсе гэтыя сюжэты. Адзін з іх вельмі лёгка знайсці. Так. То, да, гэта, мне здаецца, самы знакаміты сюжэт Беларусь-4 Магілёў. Яго некалькі мільёнаў праглядаў просто пра фацінскага маньяка, бо калі ён з'явіўся, гэта быў вельмі такі моцны інфармацыйны повод. А там як адбывалася? Мужик забіў двух дзяўчын, двух кабет, такіх ужо ва ўзросце. І ён іх парэзаў і пачаў выкідваць часткі іх цела па Фаціну. І калі пачалі знаходзіць гэтыя часткі цела, не было... Гэта сапраўдная гісторыя? Так. Не было зразумела, колькі чалавек ён забіў. І здавалася, што там не 2 чалавекі, а там 15. Ну, то бок там знайшлі палец, знайшлі частку рукі, знайшлі частку ногі. Мы знайшлі 2 рукі, гэта 2 чалавекі. Так, а там яшчэ гэтая гісторыя выплыла з таго... О, дарэчы, там у нас з'явілася падкаст True Crime Паліванне, давай яго прарэкламуем. Гэта True Crime падкаст пра гісторыю. Пра гісторыю маньякаў. Так, пра гісторыю маньякаў. Вось было б вельмі цікава зрабіць выпуск пра фацінскага маньяка, бо там у яго да халеры, як вызначылася забойство. Там была такая вар'яцкая гісторыя, выплыла гэта ўсё праз тое, што жанчына, якая знайшла першую частку цела, яна падумала, што она знайшла кавалак мяса на вуліцы. Яна вырашыла прайсці яго прыгатаваць дома. Таму што ёй здавалася, што гэта каніна. Толькі ў Беларусі людзі, якія знаходзяць мяса на вуліцы, з'ем. Так, вось. І толькі потым, калі яна зразумела, што гэта не каніна, калі яна яе паспрабавала, яна выклікала... гэта свініна. Не халяльна. Вось. З пэцамі сядзіць.
Вось дарэчы мы шакшуку з тобой ели перад запісам. Вось яна толькі тады выклікала ментоў, тады толькі распачалася крымінальная справа, але там вось гэты мужик, ён такі вельмі вар'яцкі, ну тут то бок там можна паглядзець некаторыя за ім інтэрв'ю, таму што Беларусь 4 магілёў прыязджала здымаць з ім інтэрв'ю ў калонію, і ён там прызнаўся на тым моманту забойству 93-го года. Ён прыйшоў на той момант савецкая плошча ў Магілёве, пазнаёміўся з дзяўчынай, прыехаў з ёй у свой дом і забіў яе. Ён тады жыў у вёсцы, і ў 2000 нейкім там 10-м ці 8-м, я не памятаю, калі гэта адбывалася, знайшлі фрагмент яе шкілета у яго вось у гэтым доме, ён яе захараніў у сабе на заднім дворы. То бок дзяўчыны цалкам ніхто не цікавіўся, нічога не адбывалася, ну то бок на яе, здаецца, была арыентыроўка, але ніхто нічога не рабіў, просто яна там знікла і ўсё. Так пачакай, ты быў суседам? Не, ніколі. Там просто трэба было, там такая роля была некалькі фразаў. А які робім вынік? Дзяўчаты ніколі не знаёмцеся на вуліцы? Так. Ну, дарэчы, гэта вар'яцтва просто знаёміцца зараз на вуліцы. Знаёміцца ўвогуле. Ну так, навошта вам, людзі? Ну. Мне цалкам добра ад таго, ідзіце на завод працуйце, вам тады ўвогуле ніхто не патрэбны будзе. Я зусім не цікаўлюся усім гэтым. Зараз я так моцна сычую, просто я не входжу з кватэры, я не выходжу вось в цел. Ага, welcome to my world. Ну так, вось толькі да крамы. І ўсё. А я нават да крамы не хожу. Я пачаў ежу просто замаўляць. Ну. Кой лайно. Ну яны ложаць у большасці сваёй нешта, што ўжо, ну, срок вось яго годнасці вось уже падходзіць. Вось, а ты такі, ну, прыгатую гэта на наступным тыдні, яны такі, не. Гатуй ці сёння, ці заўтра ты атруцішся. Вялікі дзякуй. Смачна есці. Яшчэ адна добрая тэма, праз якую я тады пазнаёміўся з Дэвідам Лінчам, гэта Малхоланд Драйв, таксама табіраю. Гэта я ведаю. У яго такая ж самая гісторыя, як у Твін Пікса. Гэта пра пісьменніка? Не, да пра дзяўчыну узнікла. Я пераблытаў з Аланом Вейкам. Блудливой Каліфорніі. Не. Малхоланд Драйв таксама здымаўся як і Твін Пікс, то бок Твін Пікс спачатку здымалі як пілот да серыяла, але калі б яго не працягнулі, у іх была канцоўка, каб з гэтага зрабіць паўнафарматны фільм. Вось, навартасны. Малхоланд Драйвам тое ж самае, 1 у 1. Але яго не працягнулі, і з гэтага зрабілі даволі моцны, даволі зразумелы, даволі такі вельмі Дэвіда Лінчаўскі фільм пра тое, што слухай, не буду спайлерыць сюжэт, але ён таксама ідзе вельмі пластамі. Калі ты глядзіш Малхоланд Драйв у першы раз і ў 10-й, гэта ўсё роўна тое, што глядзець яго кожны раз у першы раз, бо ты кожны раз для сябе адчыняеш новыя рэчы. Гэта ведаеш, як глядзець якое-небудзь кіно, дзе таймлайн вельмі пераблытаны, і ты глядзіш яго... Першы сезон Ведзьмара. Так, і ты глядзіш яго ў другі раз, і ты ўжо цалкам усё разумееш. Гэта не ты выпадак увогуле, таму што кожны раз ты такі, так вось гэта. Мне здаецца, я не ведаю, які раз я гляджу зараз Твін Пікс, але праз гэта я вось гляджу зараз першы сезон, я его амаль што скончыў, і я зараз заўважаю тыя рэчы, якія я не заўважаў упершыню. Я вось, дарэчы, памятаю, як я быў маленькі, мы былі на дачы, і мае глядзелі па тэлеканал Лад был такі, калі памятаеш. Яны на гэтым тэлеканале Лад глядзелі Твін Пікс. І я не ведаю, колькі мне год было, мне здаецца, мне было год 6. Слухай, я ў большасці вырас на украінскай тэлевізіі. Вось, то бок у мяне быў Куй ТВ, пра які ты, напэўна, нават не ведаеш. Ну вось. Там была вельмі смешная гучка WWE. Гэта рэслінг. Вось, там былі... Ну, там ввогуле такая... кекісны канал, гэта быў новы канал, гэта быў 1+1. Вось, я бачыў гэтую кекісную агучку. Ну вось. Але гэта ўсё было на украінскай мове. Я такі, менавіта адтуль я ў большасці ведаю украінскую мову больш, чым беларускую. Вось. І што я хацеў? Я ввогуле да сіх не магу дабрацца паглядзець гэтыя 3 білборды. Дарэчы, даволі дзіўны фільм. Мне вельмі спадабаўся фільм «Знікнуўшая».
О, мне таксама, я яго час ад часу пераглядаю. Вось я яго думаю пераглядзець, бо я такі вау. Я яго калі першы раз паглядзеў. Ну, «Паразіт» тое ж самае, таксама спадабаўся. Вось, вельмі добрае кіно. І вось быў яшчэ адзін серыял, але я ўжо нават не памятаю яго назву. Калі хто памятае, «Забойства на пляжы» ці якці. Там грае галоўную ролю Дэвід Теннант. Іншыя ролі якія былі? 10-й доктар. Окей. Ну вось. Ці калі ты глядзеў Джесіку Джонс? Так, я ведаю. Я яшчэ здымаўся ў Гаррі Поттары ці што. Так. Яго была там невялічкая роля. Так. Вось. Там ён грае... У «Сумерках» ён здымаўся, дарэчы. Ён у «Сумерках» здымаўся? Так. Там грае агента, вось, які расследуе гэтую справу аб тым, як дзяўчына загінула. Калі дзяўчына, калі не памыляюсь. Калі хто памятае назву серыяла, калі ласка, скажыце. Пакуль ты распавядаеш «Твін Пікс». Ну вось. Слухай, а можа яно неякі звязана. Так што я хочу сказаць? Усім прывітання. Прывітанне, сябры, першы гікаўскі 46-й выпуск з вами. У нас атрымаўся разгон на 40 хвілін, але чаму бы і не. Не толькі ж мелказёру рабіць разгоны па 3 гадзіны. Вось. Подписывайтесь на наш цудоўны тэлеграм-канал і не адпісвайтесь, бо вельмі шмат адпісак чамусьці ідзе. Так невядома чаму. Слухайце нас на ўсіх даступных падкаст-пляцоўках. Подписывайтесь на наш цудоўны Patreon, дзе час ад часу выходзіць наш «Заменіць расстрэлам», асабіста апошні «Заменіць расстрэлам». Вельмі душэўны. Ну так, скажем так. У нас вельмі добрыя водгікі пра яго. Так. Ну што, пачнем гікаўскія навіны. Давай. Ubisoft пачалі выдаляць аккаунты гульцоў, якія шмат часу не заходзілі ў аккаунт. Я не ведаю, чаму для ўсіх гэта такая нечаканасць. А я табе распавяду. Напрыклад, ты набываеш якую-небудзь Ubisoft'овскую гульню ў Steam. І гэтая гульня аўтаматычна прывязваецца да твайго Ubisoft'овскага аккаунта. І калі гэтая халера выдаляецца, ты не заходзіў у свой аккаунт там, не ведаю, набыў ты там Assassin's Creed. У цябе ляжыць. Assassin's Creed гэта ж Ubisoft, так? Вось, ён у цябе ляжыць. Усё, што мае больш 4 частак, гэта Ubisoft. У цябе выдаляюць аккаунт, і ты не можаш праз свой стімаўскі аккаунт запусціць гэты Assassin's Creed. Сур'ёзна, то табе трэба ўвесь час заходзіць. Так. А хіба яно не лічыцца тое, што калі ты заходзіш... Ну, напрыклад, як на дадзены момант гэта працуе Diablo. Пра тое, што я чытаў у Твітары зараз, яно не лічыцца такім, бо там былі... Гэта ўся тэма, яна ж выскачыла ў Твітары, то бок карыстальнік з нікам PC Enjoyer. Вось. Дарэчы, чаму трэба гуляць на кансолях? Вось вам яшчэ адзін факт. Ён напісаў, што яго быў зачынены уліковы запіс за неактыўнасці, але там былі гульні. І ён не можа нічога зарабіць. Ён напісаў у саппорт, і саппорт яму адказаў у першы раз, што яны нічога не могуць з гэтым зрабіць, аккаунт выдалены, давідзення. Потым ён напісаў, пішыце ў саппорт. Так. І ты такі... Ubisoft, як заўсёды, перапранулася ў воздухе, яны змянілі абутак і такія, не, ну мы будем выдаляць аккаунты, на якіх толькі няма гульняў, усё астатняе. Ну, слухай, гэта так дзіўна, таму што, напрыклад, калі я заходжу ў Diablo, яно ў мяне синхронізуецца з аккаунтам Blizzard. Так. І то бок аўтаматычна я заходжу ў свой аккаунт Blizzard. Чаму Ubisoft так не робіць? І калі я не памыляюсь, Фенікс... Таму што іх крама гаўно. Наступная навіна. Вось, і калі я памятаю, дзякуй Боже, што ўратаваў мяне ад гэтага, я спампоўваў Phoenix Rising. Якую халеру, бля. Я хацеў пагуляць у Genshin Impact. Пагуляў бы Genshin Impact адразу. На тэлефоне гэта незручна. Вось, я спампоўваў Phoenix Rising, і ён у мяне таксама падлучаўся да аккаунту Ubisoft. Так. Яно ўсё равно не будзе лічыцца тое, што я заходзіў. Вось такія дзіўныя справы. Дарэчы, дзіўная справа, трэба пераглядзець. Сур'ёзна? Не, слухай, для мяне гэта серыял, які я такі адзін раз паглядзеў. А я не глядзеў ніколі далей першага сезона. Мне вельмі падабаецца першы сезон, калі я ўключаю другі, я такі, ай, да халеры. Я не ведаю чаму. Мне ўсе раюць паглядзець, мне ўсе раюць перацярпець другі сезон, а потым трэці і чацвёрты яны вельмі добрыя. Але, ну, вось не магу я ператрымацца і нешта не мае. Цікава. Да. Тут Ілон Маск пачаў праводзіць жорсткі рэбрэндынг Твітару. Усе мы пра гэта ўжо ведаем, але паколькі мы не выходзілі 2 тыдні. У мяне котка нажала, і у мяне адчыніўся X.
X, вось. Цяпер Twitter гэта X з вельмі... З якой халеры? З вельмі херовым логатыпом. Слухай, у меня есть теория. Мне здаецца, што Ілон Маск гэта просто такі... Звар'ецеў! Не, ён такі 15-гадовы падлетак, які такі, о, X, цудоўна гучыць, бля. Вось. Пачынаецца... Які момант X стала цудоўна гучаць? На двары што? 2007, калі фільм называецца 3X. Вось. Мабыць, ён вялікі фанат XCOM. Ці магчыма, ён потым набудзе яшчэ Instagram, назаве яго Y. А потым ён выкупіць Facebook і назавецца яго і кратка. Чаму бы і не? Слухай, цудоўны план, дарэчы. Слухай, які ж дрэнны лагатып быў бы з і краткай. Ну так. Ну дык вось. Так, з Твіттерам адбываецца нешта вар'яцкае, зразумелае. Пераходзіце ў Мастодон? Незразумела ўвогуле, навошта гэта адбываецца. Я бы разумеў, калі бы у Твіттера былі бы якія-небудзь праблемы з брэндзінгам, але Твіттер гэта адзін з самых пазнавальных брэндаў, якія ёсць у інтэрнэце. У Твіттера на дадзены момант праблемы з дырэктарам. Так. Вось. І гэта так дзіўна, бо я ўвесь час лічу Ілона Маска кімсьці такім, ведаеш, вумны хлопец. Пакуль не зарэгістраваўся ў Твіттеры. У якісьці момант было адчуванне, што ведаеш, гэта... Ён зменіць будучыню. Так, што гэта Тоні Старк. Так. І якісьці момант, калі там Тэсла толькі выбухнула і калі пачалася ўся гэтая халера з аўтапілотам і так далее, у якісьці момант я быў... З якім ён абасраўся? Ну, вядома, у якісьці момант мне здавалася, што Ілон Маск, ну, як мінімум, новы Стив Джобс. Тут тым плане, што, мабыць, ён не інжынер, але ён вельмі добры маркетолог. Ён прадае добра. Так, але не. Ну вось нават зараз гэтае вар'яцтва... Мне здаецца, што да маркетингу Тэслам Ілон Маск меў вельмі мала дачынення. Ён быў проста тварам, які гэта прадаецца, але, мабыць, яму пісалі тэксты, яму рабілі прэзентацыі. Як Кац? Так, вось таксама у Каца такая ж роўна тэма, бо ці расійскі яшчэ адзін ёсць Варламов. Вось, таксама роўна тая ж тэма, што чалавеку пішуць тэксты, ён не абірае. Ну, слухай, наконт Варламова я не ўпэўнены, што яму пішуць. Не, у яго таксама, у яго ёсць афіцыйныя спічрайтары, то бок гэта не сакрэт, яны іх пастаянна набіраюць на працу, новых і новых супрацоўнікаў. Вось, і калі вы глядзіце там, напрыклад, вось тая ж тэма была, напрыклад, у іграманіі, калі падавалася, што чалавек, які агучвае відос, сам напісаў тэкст, але гэта не так. Там ты же Daily Telegraph, напрыклад, калі робяць агляды, яны заўсёды кажуць, што тэкст напісаў ты-то, смантыраваў ты-то, агучыў ты-то. Вось. То, калі вы глядзіце відэа вось падобных інфлюенсераў, яны заўсёды не адзначаюць тое, што тэксты ім пішуць. Нам патрэбны спічрайтер. Навошта? Мы ні адзін тэкст не чытаем. Ну то так. Ну слухай, у Ілона Маска вельмі... Ну вось, я не ведаю, яны вось зараз такую хрень твараць, нават Тэсла з сваім кібертракам. Гэта ж ввогуле вар'яцтва нейкае. Ён павінен быў выйсці 2,5 гады таму. Ён павінен быў выйсці 2,5 гады таму, і нядаўна яны апублікавалі фота аб тым, што першы кібертрак гатоў, але як выглядае гэтае фота? На гэтым фота стаіць кібертрак, і цалкам вакол яго, што бачна толькі яго шкло, стаяць людзі. То бок сама машына ўся закрыта. А чаму? А таму, што яна проста не пройдзе ніякія праверкі. Так. Вось, таму што калі вы бачылі, у кібертрака у яго пярэдняя частка, яна вось такая. А гэта забаронена. Растлумач для людзей, якія слухаюць нас у аўдыо. Ну, яна заастронная. Так, яна пад 90 градусаў. Так, яна пад 90 градусаў, і у яго няма ніякага бампера. І я вам крычу, калі ён выйдзе, у яго будзе нейкі пластыкавы бампер, і яны нешта будуць рабіць з гэтым заастронным носам. Так. Таму што ён не пройдзе ні адну праверку. Так. Ось. Ёсць у гандлёвай камісіі ёсць патрабаванні да аўтамабіляў. Ёсць нават камісіі, якія так гэтыя аўтамабілі дзяруць і ўперад і ў хвост. Так. Вось. І, канешне, мне здаецца наконт кібертраку, што Ілон Маск пераглядзеў Робакопа. Просто панчлайн у пустату. Так. Вось. Таму што вось у Робакопе, калі ты паглядзіш, памятаеш, у іх там быў робот, якога мы заўсёды клікалі цыплёнкам.
акрамя рабакопа была вось гэта я уже не але нават ён быў акруглы не у яго таксама калі ты паглядзіш на ў новым так вось ён таксама увесь такой завастранны мне здаецца што вось недзе вось у гэтых момантах яны чырпалі вдохновленне дарэчы як натхненне вось у не тое по цалкам у рабакопе але вось у гэтым усім сінтвейве які існуе настальгічным бо ім трэба было зрабіць нейкі кібертрак цалкам маркеталагічны прадукт цалкам бо у яго няма уяўляеш сабе сярэдняга пакупніка кібертраку ну хто гэты чалавек Ілон Маск ну вось ну слухай там калісьці быў хайп аб тым што кібертрак будуць набываць тыя людзі у якіх ужо ёсць машына і гэта машына слухай кібертрак гэта не машына кожнага дня у кібертрака такая тэма тое што яны такі у нас так шмат продажаў а ўсе іх продажы гэта 100 еўра ці колькі там якія плацілі людзі як першаначальны ўзнос за тое каб набыць гэты кібертрак все а ў большасці сваёй гэта будзе ісці ці да калекцыі ці яшчэ кудысьці бо гэта будзе велізарная машына і дарэчы яна зроблена калі не памыляю з алюмінія з матэрыяла які ну ты не выжывеш калі ты кудысьці трапіш не пакуль што гэта машына якая ну яна дзесьці там ёсць так я не ведаю зараз вельмі добра як расійская распрацоўка была такая Ё-мабіль напрыклад ты пра яго нічога я ведаю Маруся была таксама якая ну але Марусю выпусцілі і Маруся гэта ж там яна штучна гэта гоначны баліт ну на факце вось і дарэчы ён быў у якімсьці з Need for Speed гэта Маруся была так яны там заключылі дамову і яна попала ў Need for Speed і гэта адна гоначны баліт ад Белазу зараз яны разгортваюць вытворчасць гэтых белджы якія жылі яны зараз будуць выходзіць пад маркай белджы тыпу яны беларускія машыны але гэта тыя ж самыя жылі просто з іншым ярлыком так дарэчы даволі шмат аўтамабіляў так выходзяць там напрыклад ёсць такія дача якія насамрэч Рено просто для еўрапейскага рынку бо шмат якіх аўтамабілей якія выходзяць там только для зачыненага французскага рынка ці італьянскага рынка яны не выходзяць ва ўсёй Еўропе там Renault Duster напрыклад яна выходзіць толькі у былым СНГ а ў астатніх краінах Еўропы гэта дача Duster я канешне невялікі аўталюбіць я таксама увогуле не падумаю вось але ўся гэтая тэма з тым што зараз шмат кампаній пераходзіць на экалагічныя аўтамабілі гэта такое лайно у цалкам гэтая вся барацьба за экалогію на дадзены момант гэта такое лайно матка боска набывайце сабе вось я іх зрабіў я купіць сабе Мазду двойку якая жрэ 4 літра на сотню і все да халеры ты ведаў дарэчы тое што жылі я не памятаю з якойсьці яшчэ кітайскай ці нейкай іншай кампаніі не кітайскай ці жылі яшчэ нейкая кампанія збіраецца аб'ядноўваць для выработкі для мегазорда не яны будуць далей рабіць ну рухавікі ўнутраняга згарання вось яны не будуць пераходзіць яны будуць арыентавацца на індыйскі рынок дзе гэтыя электрамабілі здаліся нікому так на халеру просто так вось і пакуль усе ідуць у гэты бок электрызацыі слухай я раней думаў тое што Тэсла яна такая цудоўная машына пакуль я ўжывую не ўбачыў гэта такі ўрод не ну ты на дызайну маеш на ўвазе ну я не ведаю Tesla, мои адчуванні аб тым, как я покатаўся на Tesla Model Y. Было, па-першае, незручна у тым плане, калі ты кіруеш машынай і сидзіш за баранкай, там, напрыклад, ты павінен, не ведаю, там адрэгуляваць кандыцыянер. Ты хочаш зрабіць яго меней. У маёй машыне гэта просто одна ручка, якую я дёрнуў і ўсё. А там па меню лазь. А там лазь па меню. Юзер-інтэрфейс у Тэслы ну вельмі такі сабе вельмі такі сабе што мяне здзівіла я не ведаю мабыць гэта праблема Model Y а мабыць гэта праблема той камплектацыі на якой я ездзіў таму што я браў каршэрынгу там не было кнопак рэгулявання гучнасці то бок для того как вось іх не было
То бок у цябе цалкам пусты руль, у цябе на ім бібікалка і паваротнікі. Усё, больш нічога няма. Вось, і каб мне адрэгуляваць звук, мне трэба заходзіць там праз Apple CarPlay, і там ужо рэгуляваць гучнасць маёй музыкі, якая грае музыкі. Вось, але не ведаю, ці гэта праблема ўсіх Tesla, бо я просто толькі на адной ездзіў. І мабыць гэта праблема, мабыць там вельмі мне здаецца там ёсць. Мабыць і ёсць, але вось датычна ў той, на якой ты не бачыш, што яны зрабілі? О, курва. Яны зрабілі у апошняй Тэсле, яны зрабілі замест звычайнага руля круглага, яны зрабілі штурвал. Людзі пачалі, типа, вы шо, куку? Бараны? Як гэтым кіраваць? Заўсёды, калі паварачваю, напрыклад, куды-небудзь, я просто кладу руку на... Ну, табе гэта нават з тэхнікі бяспекі, ну, гэта незручна, вось так вот яго заўсёды трываць, ты не зможаш рэзка манёвр які-небудзь зрабіць. Вось, і што яны зрабілі? Яны пачалі выпускаць дадаткова да іх рулі за там 300 евро, мне падаецца, вось, які можна набыць і паставіць замест гэтага штурвалу. Па эплаўскай тэме пайшлі. Так. Вось, карацей, электрамабілі на дадзены момант гэта такое лайно, матка боска, таму што пачытайце просто... Будучыня ў іх ёсць? У іх ёсць будучыня толькі ў той момант, калі мы навучымся дабываць усе рэсурсы для ліцыённых акумулятараў, якія не будуць шкодзіць асяроддзю так. Калі вы ўпэўнены, што гэта ніяк не шкодзіць асяроддзю і прыродзе, гэта не так. Гэта далёка не так. Тое ж самае, як, напрыклад... Ветракі. Ветракі ці панелі сонечныя. Вось, гэта тое ж самае, бо іх трэба утылізіраваць і так далее. І пакуль куды утылізіраваць ліцыённыя акумулятары, таму што ліцій, калі разлагаецца, там матка боска. Так. І ў землю яго не закапаць. Так, вядома. Не, там трэба толькі пераработка. Ведаеш, якая цікавая сістэма ёсць у Кітаі. У Кітаі, ну, Джылі робіць, дарэчы. У Кітаі ёсць, яны пачалі разрабляць аўтамабілі, у якіх знізу здымаецца батарэя. Ты з'язджаеш на станцыю, у цябе здымаецца гэтая батарэя, ставіцца новая, а твая гэтая батарэя ходіць на зарадку. Пад'язджае іншая машына, і на оп-оп, все памяняла. У такім выпадку, так, але як хутка гэта... Дарэчы, ёсць такая ж тэма з хулайнага, гэта як лічыцца? Самакатамі такая самая рэч. Бочка дастаеш, вставляеш. Там адразу на вуліцах стаяць зарадныя станцыі, і ты набываеш самакат сабе без батарэі. То бок ты падходзіш, плаціш там колькі-то там грошай, дастаеш акумулятор заладованы, вставляеш яго ў самакат, і калі ён цябе разряджаецца, ты прыязджаеш на гэтую станцыю, зноўку плаціш, вставляеш разряджаны акумулятор і забіраеш новы. Тое ж самае, ёсць такая ж тэма, я бачыў ва Францыі з пауэрбанкамі. Ты платишь 3 евро, мне здаецца, ці 4 евро, я уже не памятаю. Просто монетками закидываешь, берешь себе гэты пауэрбанк, из яго адразу торчыць Type-C, Lightning і... Чыгуначны вакзал города Менск. Падыходзіш да стойкі, утыкаеш, стаіш сабе, ладуеш і... Усё цудоўна. Ну так, вядома. Ну, то бок такое таксама. Ну вось так, калі гэтыя сістэмы распаўсюджацца, а гэта будзе вельмі не хутка, тады, можа, ёсць нейкія шансы ў электрамабіляў і гэтак далей. Таму што ў электрамабілі нават... Ну, ось ты поедешь куды-нибудь, у тебе написано там 500 кілометраў, умоўных 500 кілометраў, але ж гэта ідзе без разруху на паветра, напрыклад, тое ж самае. І у тебе гэтае паветра яшчэ можа, ну, супраціў паветра, у тебе можа яшчэ там некалькі кіламетраў просто жэрці ў нікуды. Ось. Я не кажу, што гэта вельмі дрэнна, але пакуль гэта... Ну... Мне знаёмы набыў сабе Tesla Model Y не так даўно, мабыць, паўгады таму яны зараз жонку ў Лос-Анджелесе жывуць. І мы калі з ім перапісваліся, я просто пытаў, як яму ўвогуле ўраджанне, ён сказаў, што з тых 420 кіламетраў ладоні, якія паказваюць машына, насамрэч ты едзеш недзе 180. А калі ты перамяшчаешься паміж гарадамі, ты ж яшчэ і не едзеш у рэжыме бабкі, ты ж заўсёды едзеш там, ну, як мінімум 120 заўсёды, а ў Амерыкі... У Амерыцы яшчэ больш можна. У Амерыкі яшчэ больш, вось, і там машына саджаецца яшчэ хутчэй. То бок ёсць магчымасць, што... Калі няма інфраструктуры, то... Кожныя 100 кіламетраў табе ты павінен заязджаць на гэтай ладоні, і яшчэ ёсць тэма з тым, што у іх жа ёсць fast charge,
але на гэтым фаст-чарджы заўсёды вельмі вялікая чарга. І калі ты дачакаешся гэтага фаст-чарджа, гэта недзе гадзіна, плюс заладуешся яшчэ 40-45 хвілін до 80%, ты страчваеш столькі ж часу, як нібыта ты заладоўваўся на звычайнай ладоні. То бок і такі мінус таксама ёсць. Як выйшлі ад Твіттера? Так, ну бо Ілон Маск. З Твіттерам я не ведаю, ці трэба ўжо устраиваць пахаванне Твіттеру, бо пакуль пажывем. Здаецца, што просто взять і просто так пахаваць соцсетку пасля рэбрэндінгу? Такую вядомую соцсетку, якога такое моцнае кам'юніці, якое парадзіла і столькі мемаў, столькі інфаповадаў, і яшчэ столькі ўсяго, цалкам немагчыма, але зараз з'яўляюцца іншыя праекты, там як, напрыклад, ты же самы Blue Sky, Threads, Mastodon і так далее, і так далее. Што з Threads'ом зараз? Threads мінус 80% карыстачоў. Вау! Так, ну там 70%, я вас не памятаю. 80, так само падаецца 80. То бок я зарэгістраваўся ў Threads просто каб паглядзець на юзер-інтэрфейс і распавесці на падкасці ўвогуле, што сябе уяўляе Threads, але я нічога ў ім не зразумеў, таму што у Threads'е есть моцная праблема. Куды я жмаў? Не, у Threads'е есть моцная праблема, што калі аўдыторыя Твіттера мне зразумелая, то аўдыторыя Інстаграма, якая перацекла ў гэты Threads, мне цалкам не зразумела. І мяне аўтаматычна падпісала на тых 100 чалавек, на якіх я быў падпісаны ў Інстаграме. І там, ну, здаецца, там добра, калі быў хайп, там 40 з іх зарэгістравалася, за гэтай сотні зарэгістравалася ў Threads. І тыя людзі, на якіх я падпісаны, я не ведаю, як у цябе, але я атрымаў падпіскі ў Інстаграме цалкам фармалёвана чалавека. То бок я калісьці на яго падпісаўся і ну неяк неўзручна будзе, калі ад яго адпішуся, мабыць, ён пакрыўдзіцца. Слухай, для мяне такое, калі на мяне падпісваюцца. Я гэта не кантралюю у Твіттеры, каб стужку вельмі моцна, ну, не захламляць. Ну, не тым, што вось вы пішаце лайну, а просто каб не было вельмі шмат пастоў, бо Твіттер і так у мяне вельмі шмат часу забірае. Так, у мяне таксама. Вось, і я такі, ну, неяк добра. Але ў Інстаграме на мяне нехта падпісваецца, я такі, ну, трэба ж таксама выкладаць, мабыць. Трэба на гэтага чалавека таксама падпісацца, але ж гэта стужка. Вось, і гэта па-першае. Па-другое, рухавік, на якім працуе сама праграма, гэта той жа рухавік, на якім працуе каментарый у Інстаграме. Ніякіх адрозніванняў, просто зрабілі з яго стужку. Там так же сама можна паставіць лайкі і так далей. У Threads праблемы з контентам. Бо аўдыторыя, якая туда прыйшла, гэта аўдыторыя там нікога не хачу абразіць, ну гэта аўдыторыя Інстаграм-мамачка. Ну там цудоўна. Так, то бок гэта цалкам не зразумела. І вось я, напрыклад, памятаю, ты ведаеш Віку, забыў і Крушаціна, так. Яна таксама перайшла ў Threads, ці што гэта наша агульная знаёмая з Вадзімам. Нечакана. І яна здымалася ў пацанках. Так? Так. Вось. І, ну, там, то бок, я неяк ведаеш, ёсць такі цудоўны тэрмін і арбіціць. То бок, чалавек знаходзіцца ў тваёй арбіце, калі ты з ім не цалкам камунікуеш, але ўсё роўна крыху сачыш за яго жыццём. Ну, то бок, я на яе падпісана ў Інстаграме. Вось. Сталкінг. Цалкам не. Дарэчы, адпішусь зараз ад Крушаціна да халеры. Вось. І яна зарэгістравалася ў Threads і пачала нешта пісаць, я такі, господі, божух на вожух, ну навошта мне гэта ведаць? Выкладай лепш мемы, бо... Я просто яе ведаю, і я ўяўляю, што яна піша. Другая агульная знаёмая па Твіттеру. Яна вельмі змянілася, то бок яна зараз не такая вар'ятка, якая была раней. Добра. Яна прыісполнілася. Калі што, мы просто, ну, Лёша яе ведае таму, што ён пазнаёміўся з ёй у Магілёве, а я і ведаю, таму што я з ёй вучыўся ў школе. Так. А мы з Лёшай з розных бакоў Беларусі. Зусім. Вось. Што ты хацеў сказаць? А я не памятаю. Ладно, добра. Вось Threads гэта зараз сацыяльная сетка для таго, каб арбіціць людзей. То бок не камунікаваць з імі і мне здаецца, мне падаецца Твіттер для гэтай жа мэты. Слухай, у Твіттеры даволі шмат жартаў, бо Твіттер увогуле сацыяльная сетка для кекаў. З большасці. Для кекаў і каб срацца. То бок там ты ці бачыш нейкія спрэчкі, ці кекі, і ўсё, больш нічога. Гэта нагадвае, напрыклад, Reddit.
бок там заўсёды Reddit прикольна чытаць, калі там сидзіш на працы, паліш цыгарэту і можна пазавісаць на Reddit. Я не уяўляю для сябе сцэнара на дадзены момант, дзе б я зараз выкарыстоўваў Threads для таго, каб выкарыстоўваць яго змест Твиттера. Я спрабаваў ісці ў Mastodon на vkl.world, ці што цудоўны сервер беларускамоўны на Мастадоне. Я не... Барада, прабач нас. Не, я нічога кепскага пра яго не магу сказаць, просто я так сам, але я просто там не сяжу. Я там сяжу, я чытаю, што там адбываецца, але я там нічога не пішу, але я нічога амальчна не пішу ў звычайны Твиттер. У мяне там пост, ну, мабыць, раз на тыдзень. Мабыць, раз на 2. Ой, мне можа месяц нічога не будзе, а потым за дзень просто такой... Я просто не ведаю, пра што мне пісаць, бо маё жыццё не надта цікавае. Усе мае якіясьці думкі, якія я думаю, вы можете паслухаць ці ў падкасце, ці ў замяніць расстрэлам у іншым падкасце. То бок ён мне гэта цалкам замяняе Твиттер. Але трэба даць грошы. Так. Занешна ты нам грошы. Вось. На дадзены момант я не ведаю. Твиттер у мяне забірае даволі шмат часу. Ну, то бок я яго чытаю. Я туды нічога не пішу, але для мяне вядома змест там тиктока, якім я зараз увогуле амаль што не карыстаюся, я заходжу ў Твиттер просто паглядзець у стужкі, што адбываецца, але у апошні момант мне просто затрахалі ўсе гэтыя срачы. Наконт вось гэта я вельмі моцна адчую, я захацеў выдаліць праграму у той момант, калі пачаліся спрэчкі праз дызайн беларускага пашпарту. І я пачаў чытаць вось гэтыя ўсе вар'яцкія каментары, якія, ну, господі, там просто, ну, ты ўсё гэта чытаў. То бок, ну, просто калі не да чага, прабачце, даебацца, чалавек ужо пачынае прычэплівацца да чаго-небудзь. То бок я там пачытаў вось як... Мы ж заўсёды такія. Мне заўсёды здавалася, што, напрыклад, аўдыторыя Тарашкевіцы надта больш агрэсіўная, чым аўдыторыя наркамаўкі. А калі людзі пачалі спрэчку праз тое, чаму пашпарт не на наркамаўкі? Я такі, вы што, даўбанутыя ці што? Якая ўвогуле ад гэтага пашпарту галоўнае, каб ён працаваў? Каб ён быў. Это неважна. Па-першае, каб ён быў, просто как сімбаль. Па-другое, каб ён працаваў. Усё. Як ён выглядае, што з ім адбываецца, зараз цалкам гэта не палітычнае пытанне, трэба проста, каб ён існаваў. То бок добра, што ў нас ёсць нагода. Усё. Гэта маё канчатковае меркаванне, і мне да халеры, як ён выглядае, чэсна кажучы. То так. Але бачыць спрэчкі праз тое, што паспарт чырвоны як расійскі, гэта вожух на вожух. Так ва ўсіх, хто навокал, чырвоны паспарт. Так-то не толькі ў Расіі чырвоны паспарт. Не, ну я кажу аб тым, што ў Польшцы, у нас яшчэ ёсць, у нас ёсць яшчэ гістарычная прывязка к гэтаму колеру, бо гэта колер шляхцецкага вопратку. Вось. І яны ўзялі і асабліва гэты колер. Не проста чырвоны колер, а асабліва гэты колер. У яго даже назва ёсць свая. Таму... Слухай, адзінае, што мне спадабалася, гэта выкладаў, калі я не памыляюся, Алексей, былы ваяр. Ён такі, тут чагосьці не хапае і просто рэцэпт дранікаў на пашпарце. Я такі, цудоўна. Так было бы добра. Яшчэ бы халадніку. Але літоўцы не пахадзіліся. То так. Вось, дарэчы, бачыў, на Дэлфі была навіна пра тое, што Дэлфі, ці што гэта расійскамоўны літоўскі партал, які існуе ў Літве. Там была навіна пра тое, што нейкі літоўскі ваяр спрачаўся з беларусам праз тое, што гісторыя такая. Чувак вельмі моцна надзіўбеніўся ў бары і пачаў распавядаць пра тое, што Вільня наша. Вось, то бок ніякіх гістарычных фактаў, нічога, але так, па-першае, ці што Вільня не наша. Вільня ніколі не была нашай, у Вільні вельмі моцная беларуская кам'юніці было заўсёды. То бок гэта заўсёды была наша другая гістарычная сталіца. Але, ну, там так же сама другой гістарычнай сталіцы, напрыклад, ізраільцяне могуць лічыць Менск, бо там 60% першага ізраільскага парламенту родам з Менску. То бок два былых прэзідэнта Ізраіля. Два былых прэзідэнта Ізраіля таксама. Яны там не прэзідэнты, яны прэм'ер-міністры. Ну, вось. Так. То бок яны таксама могуць на гэта прэтэндаваць, і калі што, у некалькіх гарадах Беларусі ёсць паломнічества габрэяў, якія прыязджаюць на могілкі раз у год з Ізраіля. Ну, у нас у Лове некалькі габрэйскіх будынкаў знаходзіцца. Так, і ў Магілёве, што ёсць вялікія габрэйскія могілкі.
на якія таксама. І я памятаю, што мы калі былі падлеткамі, мы хадзілі гуляць на мікрараён юбілейны, і каб табе дайсці да гэтага раёна, ты павінен прайсці праз гэтыя могілкі. І я памятаю, што да халеры могілак просто без расійскай, без беларускай мовы, яны просто на хіндзішы падпісаны. Вось. Welcome to the new age. Ну так. Так, што, давай да наступнай навіны, таму што Apple распрацоўвае праект штучнага інтэлекта з кодавай назвай Secret AI. Гэта нешта накшталт чата GPT, Барда, Бінга і так далей, і так далей. Вось, это яшчэ адна LLM, Large Language Model. Вось. Для чаго, на мае меркаванне, Apple гэта робіць? Па-першае, зрабіць больш зразумелай Siri. Таму што зараз у тым жа тиктоке можна паглядзець, як з дапамогай праграмы каманды у айфоне можна далучыць апішку чат GPT, каб яна дасылала да Siri свае адказы. Вельмі кастыльны варыянт, які вельмі херова працуе, але калі працуе, Siri насамрэч становіцца больш зразумелай. Ну, то бок ты там страчваеш некаторыя функцыі Siri, то бок там зразумела. Вось. Але, мабыць, яны хацелі бы... Увогуле, як ты увогуле ставішся да галасавых дапаможнікаў? Ты калі-небудзь імі карыстаўся? Слухай, я вельмі часта карыстаюсь Siri. Я ўвогуле не карыстаюся. Ведаеш для чаго? Калі ў мяне рукі выпачканы, а мне трэба таймер паставіць. Вось, толькі хацеў гэта сказаць. Калі я нешта гатую, так. А так, у мяне для гэтага ёсць Google. Гэта першы сцэнар выкарыстоўвання, па-другое, гэта у праграме клавіатуры як дадатак тое, каб ён распазнаваў твой тэкст і дапамагаў табе дабудоўваць сказы. То бок тая сістэма, якая існуе зараз, яна ўжо даволі старая. T9. Ну, гэта не T9, гэта сістэма Swift. Яна клічыцца. А T9 гэта была тая сістэма, якая была на кнопачных тэлефонах. Але, ну так, яна перацекла у наше жыццё пад назвай T9. Але ці што гэта не T9. Вось. Якія яшчэ сцэнары? Увогуле, мне здаецца толькі пошук нейкай інфармацыі, але для гэтага ёсць Google Chrome, той же Safari. Мабыць, я ввогуле андроіды не разглядаю. Там ёсць жа ў страке Spotlight у тваім айфоне, ты можаш шукаць розныя тэмы. Ну так. І там ты, напрыклад, калі нешта пішаш, у цябе ёсць, ён адразу шукае па праграмах, ён раіць цябе пашукаць адразу ў Вікіпедыі ці ў Гугле, ну ці ў іншым пашукавікі, які ў цябе выстаўлены. Здаецца, што яшчэ ў гэтым Spotlight, калі ты вбіваеш нейкую фразу ці назву праграмы ці нешта яшчэ, ён адразу цябе будзе паказваць небольшое такое в окно, дзе ён будзе тэкстам пісаць тое, што, ну там, типа, скарочаны запрос. Таго, што так. Вось, гэта таксама насамрэч было б добра. Ну, гэта, прынамсі, як мне падаецца, нешта накшталт чат GPT. Ну, так вядома, гэта LLM. Гэта будзе тое ж самае. Ну, гэта просто толькі ў айфоне. Гэта тэхналогія просто. Вось. Цікава было б, калі б зараз існаваў Windows Phone. Памятаеш увогуле, што такое Windows Phone? Я, дарэчы, карыстаўся. У мяне ў сябра быў. Ну, у мяне была Nokia Lumia. Такі незручны. Не ведаю, мне вельмі падабаўся. І інтэрфейс падабаўся, як яно працуе. У мяне была спачатку 520 Lumia. То бок, это быў самы танны тэлефон з лінейкі Lumia. І ён не працаваў, просто ведаеш, як лошадь. Ну, то бок, ён у меня з першага да апошняга дня, ён у мяне... Ты ім землёраў? Не, то бок, ён у мяне ніколі не глючыў, у мяне ніколі не было ніякіх праблем. У іх была праблема тое, што недастаткова праграмаў у маркетплейсе было, але там даволі шмат з'яўлялася нейкіх аналагаў. А па-другое, я памятаю, што даже на моцных андроідах вельмі моцна на той момант лагала праграма Skype, якім на той момант карысталіся ўсе, таму што ў якісьці момант... Таму што гэта лепшы файлаабменнік у свеце. У 2011 годзе Skype гэта галоўны месенджер, які існаваў у нашым сусвеце. Я не ведаю, ці там шмат слухачэй гэта памятае, але у нас, я памятаю, што ў мяне суполка універсітэцкая была спачатку ў Skype. У мяне пасля Skype ўсё перацекло ў TeamSpeak, а пасля ў Discord. Не, пасля ў Telegram. Не адразу. Як толькі з'явіўся Telegram, вось як толькі з'явіўся Telegram, я адразу уже там зарэгістраваўся. А я нават не ведаю, колькі я ўжо забіў сабе пантовы нік Roswell, які ў мяне заўсёды ўсё жыццё і быў. І, дарэчы, праз гэта мне пішуць некаторыя незнаёмыя людзі праз тое, каб набыць у мяне назву майго аккаунта.
Табе пішуць, каб на... Так. У Бразіліі у Бразіліі вельмі моцна папулярны серыял з назвай «Росвелс». Гэта серыял пра інапланецянаў амерыканскі. Ён такі нізкабюджэтны, але мне да халеры пішуць аматару. Вось раз на тыдзень не пішуць пра тое, каб набыць у мяне гэты аккаунт. Вось. Хлопец, з якім мы разам рэгістраваліся у Інстаграме, у яго аккаунт просто bokt.me/a. І яму таксама пішуць усе, каб набыць гэты аккаунт. Мы рэгістраваліся ў Тэлеграме яшчэ на той момант, калі не трэба было прывязваць нумары. Мне цікава паглядзець, ці можна недзе глянуць, колькі я ўжо в Тэлеграме сяжу. Я не ведаю. Слухай, я не магу знайсці нігдзе ў наладах. Таму было б, дарэчы, цікава паглядзець. Яшчэ яны бы дадалі, я упэўнены, што Apple дададуць нейкія магчымасці ў свой iMessage, у свае тэкставыя мне падаецца, што цалкам у іх гэтая сістэма ўлецца ўсю экасістэму Apple. Так. То бок толькі куды можна яе засунуць, яны засунуць, а потым будуць глядзець, чым людзі карыстаюцца і чым не карыстаюцца. То бок мы будзем глядзець на то, як у Google таксама же ёсць Bard, калі не памыляюся. Не Bing? Не, Bing, а Microsoft. Вось. Яны таксама, мне здаецца, у новых версіях Android будуць дадаваць падтрымку гэтай LLM і будуць выпускаць там все свае прадукты злучаныя, асабліва з гэтым прадуктам. Пакуль Ілон Маск крычыць аб тым, што трэба запыніць развіццё. А ён жа таксама заснаваў кампанію, якая будзе распрацоўваць LLM. Ён хітры жук. Даволі старая навіна, ужо з'явіўшыся пасля таго, як яны зрабілі гэты ліст з тым, што трэба спыніць у гэта ўсё. А там, калі памятаеш, да гэтага ліста даволі шмат пытанняў было ў тым плане, што людзі, якія афіцыйна нібыта падпісалі гэты ліст, насамрэч яго не падпісвалі, упершыню яго бачылі, даведаліся праз Twitter. Ведаю там хто, Ілон Маск, Джеф Безос, яшчэ нехта. Вознік таксама. Але там былі нейкія навукоўцы, якія казалі, што не, навошта нам гэта было, мы тыпу за. Вось. Цікава, ці прыведзе гэта да сцэнара з выдмай, калі у нас будзе вельмі вялікая бойка з ChatGPT. Як мне казалі на працы, вось зараз роботы ўсё гэта будуць рабіць. І ніякай душы не будзе чалавечай усім гэтым. А зараз вы прыйдзіце ў краму, ўсё, што вы бачыце, гэта збіраецца ўсё робатамі, якіх кантралюе звычайна на лініях людзі, але 99% таго, што вы бачыце, збіраецца робатамі, і ніхто праз гэта не пакутуе. Вам ніякай розніцы няма. Вось ты цукерачку ў рот кладзеш, і ты адчуваеш чалавечую душу ў ёй. Як та жанчына, якая спрабавала мяса з вуліцы. Там яна нібыта адчувала чалавечую душу. Вось. І нікога не бянтэжыць тое, што гэта ўсё робіцца на чалавечай крыві. У некаторых выпадках у прамым сэнсе. Таму што ты ведаеш, колькі маёй крыві ў цукерках? Да халеры? Вельмі шмат. Добра, не, гэта жарт. Гэта жарт. Там толькі твои пяткі ёсць. На скрынках магчыма шмат, таму што я вельмі шмат часу рукі рэзаў аб месцах, дзе гэтыя скрынкі падаюць. Так. Вось так. RDR першы перавыданне $50 за што? Так, таму што выходзіць 17 верасня. Не, жніўня. А жніў, то так хутка? Вось праз 4 дні. Цікавенька. Вось, выходзіць выключна на PS4 та Nintendo Switch. Я адразу такі, вау! Потым цену €50 за перавыданне. Я такі, гаўно. Слухай, калі... давай, зараз не будзем казаць пра толькі сколькі ён каштуе, бо я таксама не... давай паразмаўляем аб тым, што яны там зрабілі. Яны падцягнулі графіку. Я пра тое, што на Nintendo Switch цудоўна. Nintendo Switch я вось, дарэчы, пра Windows Phone. Калісьці для Windows Phone, калі яны толькі запускаліся, у іх была асобная геймерская праграма, праз якую выпускаліся для Windows Phone розныя гульні. І адна з іх была Red Dead Redemption для тэлефонаў. Гэта гульня-прыквел да першай Red Dead Redemption. Она цалкам была добрая. Я памятаю, што я гуляў на парах у яе. Гульня-прыквел да першай Red Dead Redemption — это Red Dead Redemption 2. Не, там типу, ты зразумеў. Яна ніяк не связана з Red Dead Redemption 2. То бок там яна за некалькі год да падзей Red Dead Redemption адбываецца. Вось. Які другі Red Dead Redemption? Прабач.
Вось і ўсё гэта яно ў партатыве бы глядзелася добра, асабліва з той графікай, якая ёсць нават на зараз у Red Dead Redemption, яна ў партатыве цалкам добрая, бо колькі б яны зараз не сказалі, што яны крыху падцягнулі графіку, я моцных адрозніванняў не бачу. Я нічога не маю супраць старой графікі. Мне вельмі добра, калі я гуляю Resident Evil Gun Survivor на PSP, бля. Увогуле, я праходзіў 7-ю Final Fantasy на PSP, было вельмі добра. Мне здаецца, я бы пагуляў першую Red Dead Redemption на Nintendo Switch, але не пра столькі, колькі яна каштуе. Ну, вось мне падаецца, што я ў адзін дзень такі, струк-зым. І я сабе першую Red Dead Redemption, так што... Бо цябе вельмі падабаецца другая Red Dead Redemption. Мне так. Она адразу з усімі DLC, а там, дарэчы, была... Як лічылася DLC? Нешта там Nightmare, пра зомбі. Пра зомбі. Так. І ўсе яе так восхвалялі ў свой момант. Так, я памятаю, што яна калі выйшла, яна парадзіла проста... вельмі шмат капіяванняў гэтага сюжэту і ва ўсіх гульнях пачалі выходзіць DLC пра зомбі. Я памятаю мод у GTA Vice City пра зомбі. Ось там таксама было, я такі, ой, як жудасна, як страшна. Я памятаю гэтую гісторыю з дадаткам пра зомбі. Ось я лічу, што гэта проста нейкі любітельскі такі, аматарскі. Афіцыйны дадатак, афіцыйны DLC і якое... Я не памятаю, што казалі пра сюжэт гэтага DLC, але я памятаю, што ўсе вельмі добра давалі водгукі пра геймплей. Цікавы факт, я даведаўся тое, што калі зомбі-апакаліпсіс адбудзецца ў нашым свеце, то зомбі нічога не змогуць зрабіць. Таму што мышцы адміраюць. Так, яны ж просто атрафія становяцца драўлянымі. Вось, яны просто будуць стаяць такі... І ўсё. Я такі, добра. Не, пра гэта дзіўная гісторыя ёсць. Цябе пра зомбі-апакаліпсіс? Не, цябе ў універсітэце вадзілі на аўтапсію? На адскрыцці? Не. Мы хадзілі на аўтапсію і прывезлі некага бомжа на аўтапсію, і ён памер у нейкай незвычайнай позе. Ну, то бок ён там сидзячы помер, і ён так і зацёк. Хіпстер йогай займаўся, а ты такі бомж. Не, там бомж быў. Вось, і тады мы даведаліся, што зараз ці што перагартніце на 1,5 хвіліны, калі для вас гэта вельмі жорстка. Цягліцы, яны калі дубеюць і трэба разгартнуць цела ў нармалёвы стан, каб яго палажыць, гэтыя цягліцы аддзяляюць ад шкілета, то просто разразаюць. Так, і потым просто выпрямляеш шкілет, і то бок цягліцы яны застаюцца, грубо кажучы, у тым же стане. Гэта як парваць яе. Так. Вось, і яны разгортваюць, і там паміж касцямі і цягліцамі ёсць просто па 5-10 сантыметраў прамежуткаў. Я сёння ўбачу відэа, як займаецца у цяжарні, у мацоўні. Вось, на гэтай скам'е для біцэпсу, і ён просто рве сабе біцэпс на абодвух руках. Я бачу гэтае відэо. Вось, а потым там яшчэ было паясненне, як гэта адбываецца з анатамічнага точку зору, і я такі, не, дзякуй. Мой знаёмы Дзіма, які таксама наш слухач, ці што Дзіма, прывітанне, у яго тая ж самая гісторыя, ён давольны такі намацаваны хлопец, і у яго парвалася цягліца на грудзі. Яна ж прям дакладна адрываецца. Так, і зараз у яго там бачна на фотаздымках, што яна яго адарваная. Там я памятаю, што яму рабілі нейкую аперацыю, яе там намагаліся прышыць, але... Я даведаўся, як іх прышываюць. Там бяруць яго за кончык гэтай ніткамі, я не буду тут медыцычнымі тэрмінамі, і потым у цябе ў косткі робяць дзюрку. Так. І гэтую нітку прасоўваць праз якуюсьці жалезку, і гэтую жалезку засоўваюць табе ў гэтую дзюрку, і потым падцягваюць да яе цягліцу. Тебе зажывае ўсё прыблізна там каля года. Так. Вось, я такі його. А пасля гэтага ты можаш падымаць не больш 5 кілаграм. Шлет Red Dead Redemption. Так вось. Так вось. Тут Анджей Сапкоўскі прыступіў да напісання новай часткі Ведзьмара. Ён абяцае, што кніга будзе гатова праз год. Чакаеш? Не, увогуле. Па-першае, ён сабе проста перапіша 3 сезон Ведзьмара. Ён ужо выпускаў у дадатак новую кнігу Ведзьмара. Я ўжо не памятаю, сезон Грос, я называюся, я ўжо не памятаю як.
Гэта кніга прыквел да прыключэнняў Геральта да падзей з Цыры. І мне здаецца, што ён так же сама далей будзе пісаць гэтыя сюжэтныя прыквелы, якія цалкам з'яўляюцца проста філерамі. То бок яны не маюць ніякага дачынення да асноўных падзей, галоўных падзей Ведзьмара, і далей ён не будзе працягваць гісторыю Геральта пасля таго, як яго... Мая павага, спойлер, перагартніце на хвіліну, яго забілі віламі. Ты лічыш то, што дзед адпісаўся? Я лічу, што пан Сапкоўскі гэта чалавек, які вельмі моцна любіць грошы, і што... Кагосьці мне нагадвае. Што з тым попытам на серыял і з той павагай там да гулень, якое зараз адбываецца, яго ганарары вельмі моцна выраслі. Бо так. Калі ты памятаеш, ён спачатку прадаў свае правы за там 8 тысяч еўра ці 15 тысяч еўра у Польшчы на гульні Ведзьмара, а потым падаў... Яму ж прапанавалі адразу адсотак ад продажу ў гульні. Ён сказаў, што вы вар'яты, яна не прадае выдзецца. Так, яна на халеру нікому не будзе патрэбна. А потым праз 10 год ён пайшоў судзіцца CD Projekt Red за тое, што яны яму не даплацілі грошай. CD Projekt Red з ім пайшлі на внесудзебную дамову аб тым, што яны яму просто выплацяць нейкія грошы, якія ён у іх запрашае. Вось, і я, мабыць, буду зараз памыляцца, але там нешта накшталт 1,5 мільёнаў еўра яны яму даплацілі. Вось. І, мабыць, яшчэ яны яму далі адсотак ад продажу, таму што да сіх Ведзьмар вельмі добра прадаецца. Таму што даже ты вырашыў яго пагуляць. Вось. Я вырашыў яго набыць на Xbox. Плюс да халеры людзей пайшлі чытаць кнігі пасля таго, як выйшаў першы сезон Ведзьмара, бо ім стала цікава, чым ён скончыў. І все пайшлі ахірываць ад таго, што насколькі гэта лайно. Так, і вядома, што людзі... Я распавядаў, што ў мяне ёсць знаёмая, якая пры праглядзе серыяла была ўпэўнена, што Геральт і Цырі адзін у аднаго закахаюцца. Ну, калі так паглядзець на серыял, можа быць такое ўражанне: не чапай, бляха, мікрафон, паставь, з ім усё добра. Вельмі добры праграмісцкі прынцып. Працуе, не чапай. Вось. Насамрэч, у серыяле ёсць адчуванне, што Геральт можа закахацца ў Цыры. Бо там, як ты паглядзіш на першы сезон, там цалкам ніякага намёку пра тое, што яна моя судьба. Так, і ўсе такі, яны... Вот. І ўсё. Таму... Ну, пан Сапкоўскі, здаецца, пакуль жывы, ён будзе даіць за Ведзьмара, а потым яго чакае тое ж самае, што чакала выдму пасля смерці Фрэнка Герберта. Ён перадасць сюжэт камусьці іншаму? Сюжэты Фрэнка Герберта пачаў дапісваць яго сын. Сапкоўскага ездзіць? Да. Тыя сюжэты, якія зараз выходзяць пра Дзюну, пра выдму, яны, гэта такая жалкая калька таго, што выходзіла пры Фрэнкі Герберце з яго глыбінёй. Ці што, не гледзячы на асобу пана Сапкоўскага, трэба сказаць, што Ведзьмар гэта вельмі добрая сага. Вось якой я цікава чытаць. Так, я ёй вельмі зачытваўся, і гэта вельмі добрая славянская фэнтэзі, і там, мабыць, у мяне зараз паляцяць кавалкі гаўна, але там ты ж Валкадав, які напісала Марыя Семёнова, першыя кнігі Валкадава і Валькіры, дарэчы, яны таксама добрыя. То бок гэта не вторычная фэнтэзі, якое было адкульсьці злізана, але вось там ты Валкадав, які выходзіў потым, гэта, жопа. Ты Ведзьмар, які вось апошні там сезон гроз, тое, што пра яго можна пачытаць, гэта не тое, што там дупа, і гэта немагчыма чытаць, таму што гэта лайно, але гэта проста цень таго, што была калісьці раней. Калі ты желаеш да гэтага дачапіцца неяк, датрануцца зноўку, ты можаш зноў пайсці пачытаць Дзюну, напрыклад. Новую, якую не піша Фрэнк Герберт, а піша яго сын з яшчэ аднім аўтарам. Ты можаш пачытаць яшчэ аднаго Ведзьмара. І так далее. Калі памёр Роджер Жалязны, які пісаў хронікі Амбера, Роберт Бетанкур пачаў выпускаць па яго ліцэнзіі, ён дамовіўся з вдавой Роджера Жалязнага, узяў яго дзённікі і па гэтым дзённікам напісаў хронікі Бетанкура, так называемыя. То бок гэта прыквел да хронік Амберу, які калісьці задумаў аўтар хронікаў. І, я іх прачытаў калісьці, і, яны не выклікалі ва мне моцнага ўражання, таму што яны пра Аберона. А ты не чытаў, мне здаецца, хронікі Амбера. Вельмі. Ты мне ўсё іх раеш, а я ўсё...
найлепшая фэнтэзі, якое існуе. То бок, ну, мабыць, можна, ну, гэта не тое ж самае, што, напрыклад, пачытаць «Уладара пярсцёнкаў», таму што там больш датычна колы часу. Калі тебе падабаецца «Уладар пярсцёнкаў» і ты хочаш нешта накшталт, то ты можаш пачытаць колу часу. Таксама вельмі раю. І там таксама апошнюю кнігу дапісваў не аўтар, таму што... Я чытаў «Хоббіта». «Хоббіт» таксама вельмі добры. Ну, «Хоббіт» гэта больш такая дзіцячая кніга. Так. Вось. «Хронікі Амберу» гэта прыклад таго, гэта прыклад элітарнага фэнтэзі. Ну, то бок, я даже не ведаю, як гэта растлумачыць. Яно таксама не прыгібаецца, калі з верталёта выходзіць? Не, я ў тым плане, што да «Хронік Амбера» людзі ставіліся да фэнтэзі як да... дзіцячага жанру. Ну, тыпу таго, для нешта для не для дарослых. Ну, гэта тое ж самае, як і з мультсерыяламі. Тое, што ўсе мультсерыялы для дзяцей, потым выходзяць які-небудзь Рык і Морці. Так. І «Хронікі Амбера» гэта, ведаеш такі, гэта Twin Peaks ад фэнтэзі, толькі без сюррэалізму. То бок, у ім таксама вельмі шмат слаёў і вельмі неверагодны сюжэт, бо Роджер Жалязны, калі закручвае гэты сюжэт, ён, ну, тут наколькі ён быў прадуманы ў гэтым плане, ён калі пачаў пісаць першую кнігу, ён ужо ведаў, чым усё скончыцца. І там ёсць нейкія адсылкі з першай кнігі да апошняй кнігі, і там вось заўсёды гэтыя сюжэтныя кнігі, яны паміж сабой пераклікаюцца, сюжэтныя лініі. Вось. І гэта тое, напрыклад, чаго не хапае Сапкоўскаму зараз. Цікавы факт, дарэчы, пра Джорджа Марціна і Роджера Жалязнага. Джордж Марцін калісьці працаваў у дапаможнікам Роджера Жалязнага. І калі ён збіраўся пісаць сваю песню «Льда і полымя», ён прыйшоў да Роджера Жалязнага, каб спытаць у яго дазволу, каб ён пісаў у сусвеце «Хронік Амбера». Але той яму параіў создаць свой собственны сусвет. Цікавы факт, што ты памятаеш, як Сапкоўскі крычаў аб тым, што «Ведзьмар» — гэта добры серыял. Для каго быў створаны гэты серыял? Чаму ён такі дзіўны атрымаўся? Таму што прадзюсары «Ведзьмара» сказаў у тым, што абвінаваціў сучасную амерыканскую публіку у тым тое, што серыял атрымаўся крыху тупаватым. І так смешна, калі Сапкоўскі такі добры серыял. Слушай, гэта вельмі бачна на больш такіх глыбокіх праектах. Напрыклад, там ёсць вельмі добры серыял па кнігі «Вострыя рэчы». Сам серыял таксама называецца, клічацца «Вострыя рэчы». Я яго вельмі раю, і кнігу, і серыял. Просто, каб вы азнаёміліся з гэтым, гэта серыял, там, мабыць, 5 серый, ці... Гэты серыял, ён зараз лічыцца, ну, ён не так даўно выйшаў, недзе ў 2016 годзе, але ён зараз лічыцца, ну, амаль што культавым. І калі ён выходзіў, то яго ніхто не зразумеў. Як ніхто не зразумеў, напрыклад, 3-й сезон Twin Peaks. Як ніхто не зразумеў яшчэ да халеры розных праектаў. Там, напрыклад, калі... Ты лічыш тое, што «Ведзьмар» атрымаўся такім, таму што публіка... Ну, па-першае... Сапраўды крыху... Я не лічу, што публіка сапраўды крыху. Бо я не веру ў тое. Ведаеш, калі... вельмі. Калі зрабілі радыё і пачалі ставіць радыё ў машыны, людзі ўсур'ёз сказалі пра тое, што людзі будуць трапляць у ДТП на машынах толькі праз тое, што там стаіць радыё, чалавек будзе тупець ад радыё і ён не будзе сачыць за дарогай. Тое ж самае казалі там, напрыклад, там Нікалай II, імператар расійскай імперыі, ён вельмі кепска ставіўся да кіно, бо лічыў, што кіно гэта для дэбілу, а вось тэатр ён для эліты. Тое ж самае было, калі пачалі друкаваць кнігі. Там, напрыклад, я ўжо не памятаю, хто сказаў з класікаў філосафаў пра тое, што мы згубілі нашу моладзь, таму што наша моладзь пачала чытаць кнігі, а не займацца тым, што працую ў полях. Ну вось. Ну, так было зусім. Так было з абсалютна зараз тое ж самае адбываецца з тэлефонамі. Так. Ну, то бок чалавек зноў сабе знаходзіць нейкую дэбілку, так. Якая яго тыпу аддэбілівае. То бок я не лічу, што уся аўдыторыя цалкам ступела, і вось ёй трэба толькі такія серыялы. Ну вось Багінскі заявіў тое, што яны зрабілі ўпор выключна на прамыя эмоцыі. Так. Нават не на чыстыя эмоцыі і эмацыйную сувязь, а не на логіку павествавання серыяла. Але мне здаецца, што прадусары і рэжысёры і просто абасрались. Так, яны лічылі, што публіка зусім тупая,
бо публіка не тупая. Там яшчэ некалькі год таму выходзіў Чарнобыль, які вельмі вумны і разумны серыял. Які, слухай, трэба пераглядзець Чарнобыль. Так. Вось, і ты, гледзячы на ты же самы Чарнобыль, ты глядзіш на яго, і ты такі, вау. Вось. Але пластикавыя вокна. Але Ведзьмара маглі таксама зарабіць цалкам вау. Калі ты глядзіш першыя сезоны Гульні тронаў, тое ж самае. Яна таксама даволі разумная. Так. Яна потым скацілася ў прамыя эмоцыі і ўсё. Не, ну слухай, Гульня тронаў на працягу ўсяго серыяла яна добрая, як па мне. Але апошняя серія, ну гэта ўжо масакра. Гэта ўжо быццам ведаеш, калі набрыдла пісаць падкаст, мы такі, ну все, давай хутчэй скончым і ўсё, і разойдземся. Вось тое ж самае яны зрабілі з апошняй серыяй Гульні престолаў. Мне здаецца, з апошнім сезонам. Усё ж сезон яшчэ добры. Я яго цалкам не глядзеў, чэсна кажучы, бо я ў цэлым цалкам не глядзеў гэты серыял, бо я калісьці прачытаў кнігі. Мне было проста нецікава нанова глядзець гэты сюжэт, але мая дзяўчына на той момант, яна была вельмі вялікай фанаткай Гульні тронаў, і яна глядзела апошні сезон, а я тады сабе набыў вось ты тэлек, які стаіць у мяне на журмону. Вось, і ты памятаеш. Зараз усе ведаюць. Ну так, дзе я жыў дагэтуль. Вось, ты памятаеш, які там тэлек, то бок гэта... Я бачыў той тэлек 2 тыдні таму. Ну вось, то бок... Не пытаю, чаму. Даже зараз гэта неверагодны тэлек. Ну так. То бок гэта ён там калісьці каштаваў... Слухай, мы на ім... 3,5 $3 я за яго аддаваў. Ён на ім тады ішоў проста нейкая лофай падборка, і там быў шпалер. Шпалер? Так. Не, ёсць лоу-фай са шпацырам па розным гарадам. Ну вось, там быў шпалер з эльфійскім лесам. Вось, вельмі прыгожа. Ну так. Такая вельмі добрая картинка. Яго проста вельмі выдатная матрыца. Так. Вельмі выдатная. Вось, і дарэчы, яшчэ і True Black ёсць. Паўгадзіны абмяркоўваем тэлевізар Лёшы. Так. Вось, і мы спампавалі на той момант у 4К гэту Гульню тронаў і пачалі глядзець. Она чакала апошняй серыі, каб паглядзець цалкам весь сезон. Вось, яна глядзела серыю за серыяй, і я час ад часу глядзеў, бо я там працаваў, сядзеў. І з кожнай серыі гэты серыял скатываўся больш у лухту. Ну, ты яго глядзіш, і з кожнай серыі даже на такой неверагоднай матрыцы, даже з такой неверагоднай падсветкай. І ўсе зразумелі, што все добры тэлевізор. Не, я кажу пра апошнюю серыю. Ну, яна цёмная. Ну так. Там нічога не бачна. Бо даже на такім тэлевізары я памятаю, як прадусер Гульні тронаў сказаў, што у вас просто не тое абсталяванне, каб глядзець гэтую серыю. То бок, типа, трэба даволі моцна абсталяванне. Макс. Так. І нет, гэта не так працуе. Вось. Так. Ой, слухай, прапановую табе абмеркаваць крышачку Baldur's Gate, то ўжо сканчваць, бо неяк мы засядзеліся шмат. Ну так, Baldur's Gate 3 выйшаў. Ён выйшаў, усе дачакаліся. Колькі было чутак пра Baldur's Gate, колькі было потым ныцця ўсіх астатніх распрацоўнікаў гульня тым, што не параўноўвайце нашы гульні з Baldur's Gate, яна задае немагчымую планку, гэта гульня, якая разраблялася некалькі гадоў. Ну, гэта з Baldur's Gate 3 тая ж самая гісторыя, што была з Zelda Breath of the Wild. Калі што, яе зараз онлайн амаль 800 000 чалавек. Так. Па-першае, гэта вельмі неверагодна для РПГ старой школы. Трэба адзначыць, што мне вельмі падабаюцца першыя 2 Baldur's Gate. Вельмі падабаюцца. І мне вельмі падабаецца Neverwinter Nights. То бок, вось, усё тое, што стварала BioWare. А ў Divinity ты гуляў? Так. Але толькі першую, другую Divinity я не гуляў. Вось. Мне вельмі падабаюцца тое, што Larian зрабілі з Baldur's Gate. Я на дадзены момант у Baldur's Gate не гуляю, бо мне просто не чым. Так, то бо мне... У мяне ёсць мысля аб тым, што можа быць набыць сабе GeForce Now. Так. Ось я таксама. І набыць гульню з тымі. Так, я таксама пра гэта думаю зараз, бо я немагчыма чакаць, пакуль яна выйдзе на кансолях праз гэты кайп. Ну, яна выйдзе на 5-ю плойку, але на Xbox у іх там праблемы з тым, што яны могуць выпусціць яе на Xbox Series X хоць заўтра. А вось на Series S... Але на Series S яны просто не хочуць такія, типа, сапсаваць усё. Не тое, што сапсаваць, як яны казалі, што яны не хочуць паскардзіць гульцоў, якія гуляюць выключна на Series S.
у Series S недастаткова крыху памяці так, для таго, так. каб пацягнуць і там у цэлым гэта танная кансоль. Так. Але ж у Microsoft у іх заўсёды абавязак для распрацоўшчыкаў, калі вы выпускаеце на Series X, таксама вы выпускаеце на Series S. Таму што ўжо паўставалі пытанні на гэты конт. Вось. Я перапраходзіў першую і другую Baldur's Gate на Nintendo Switch, калі яны выходзілі ў 2018-19, уже 18, мне здаецца, годзе яны выходзілі. І, гэта магчыма перапрайсці гэта на кансолі, гэта па-першае. Па-другое, я праходзіў Pillars of Eternity на Nintendo Switch. Я здзівіўся тое, што на Switch'е ёсць Divinity другая. Так. Вось. І я рабіў гэта з вялікім задавальненнем, едзячы ў цягніку і так далей. Вось. Тыпу такі варыянт таксама магчымы. Зараз я не ведаю, на чым я буду гуляць, а 100% буду гуляць у Baldur's Gate. Я зараз нічога не буду казаць пра неверагодны сюжэт, нічога не буду казаць пра там сексуальныя сцэны. Я могу распавесці табе пра 14 000 канцовак, так, з якіх асноўных 11 і яшчэ одна секретная. Это як там, напрыклад, гэта было у першых двух Baldur's Gate'ах не было такой. Слухай, там вось 14 000, з якіх 11 толькі галоўных, і гэта таму, што усе астатнія канцоўкі адрозніваюцца толькі взаемастасункамі паміж персанажамі. Вось, і ўсё, больше нічым. Бо заўсёды твой атрад маў вялікае дачыненне да сюжэту у Baldur's Gate'ах і ў Neverwinter Nights, дарэчы. Я не гляджу, дарэчы, стрымы по Baldur's Gate. Я зараз знаходжуся ва інфармацыйным вакууме, дзе я не схапіў ніводнага спойлера, акрамя тэмы з сексам з медведзем. Вось. З белкай, пра белку ведаеш? Вось, дарэчы, вось такія рэчы ведаю, я нічога не ведаю пра сюжэт. Буду гуляць, і па тым, што я бачу зараз, гэта яшчэ топ 1-2 прадстаўнікоў на гульню года, які... І вось так, вось зараз Game Awards, вось мне цікава, што будзе. Зельда ці... Ці Зельда года, ці Baldur's Gate года. Так. І та гульня, яны маюць усе шансы на тое, каб стаць гульнёй года. І мне здаецца, што ніхто з фанатаў ні першай, ні другой гульні не пакрыўдзіцца, калі яны не перамагуць. То бок не будзе вялікага хайпу праз тое, што там, напрыклад, Baldur's Gate стала гульнёй года, і фанаты Зельды адразу абразяцца і такія не. Вось. То бок яны абедзве цалкам неверагодныя. Адна з іх стане вось выбарам гульцоў, як мне здаецца. Так. Вось мне здаецца, гэта... Адна з іх зойме вось выключна гульню года возьме, а другая стане выбарам гульцоў. Так. Мне таксама так здаецца. Вось, і што зрабіць з гэтым усім? Мне здаецца, так, то трэба па-першае чакаць, па-другое набываць NVIDIA, GeForce Now і гуляць у яе. Мабыць, я гэтым сёння не займуся, паглядзім. Не зусім хапае сіл, каб гуляць зараз у якійсьці гульні. Асабіста ў такія вялікія. Так, бо Baldur's Gate гэта адразу гадзін на 200, як мінімум. Вось, і адкуль зараз гэта... Я памятаю, што я праходзіў Pillars of Eternity праз шмат часу, як она выйшла. А мне вельмі спадабалася Pillars of Eternity. І я памятаю, што ў мяне быў момант, я зволіўся з тэлевізіі, і мне трэба ісці было працаваць у Play-Gender, у мяне была замінка месяц. І я увесь гэты месяц гуляў на сваім старым ноутбуке ў Pillars of Eternity кожны дзень па 6, па 7, па 10 гадзін. То бок я прачынаўся, садзіўся за ноутбук і гуляў. Мне не было нічога акрамя гэтага. І я вось за гэты месяц я нагуляў там, здаецца, 350 нейкіх гадзін, і я цалкам яе прайшоў. І вось я, дарэчы, я проста да сіх не гуляў, напрыклад, у другую частку Pillars of Eternity, якая, мне здаецца, она мне таксама вельмі спадабаецца, бо яны там вельмі моцна прапамплаваліся. З Baldur's Gate'ам трэба вызначыць час. Вот як ты праходзіў Red Dead Redemption. Я памятаю, што ты вось кожную магчымую хвіліну, ты калі праходзіў Red Dead Redemption, ты заўсёды гуляў до Red Dead Redemption. Я яго спампаваў нядаўна зноў і просто у яго і такі, трэба нешта біць. І я толькі выйшаў там за брамы Балдура. Я толькі выйшаў за брамы, і мне адразу нейкая актыўнасць, такі, гэты цудоўны сусвет. Так, цікава. І ім жа натхняліся стваральнікі Breath of the Wild. Вось. І яшчэ у каго ёсць, то там будзе івент, які хочуць правесці гульцы і сабраць 1 мільён гульцоў.
Вось там у 22 гадзіны, ну мне здаецца гэта будзе сёння і мы не паспеем так. Вось трэба напісаць просто навіну так канал. Вось я нравится такое вось зрабіць. Але мне вельмі смешная сітуацыя, калі там ты же самы Blizzard такія не бярыце прыклад, не параўноўвайце нашы гульні, мы маленькая кампанія. Індзія. Так. І Ларен побач стаіць такая палітыка. Ну да. Колькі на першы там у іх 30 чалавек вроде выйшло. Гэта ў іх зараз уже вялікі штат. А раней там таксама яны рабілі. Цікавы іншыя праекты Ларен, якія будуць далей. Бо Ларен яшчэ у час Divine Divinity показалі, што яны могуць рабіць вельмі моцныя гульні з вельмі глыбокімі сюжэтамі, з вельмі глыбокай RPG-сістэмай і так далее, і так далее. Цікава, напрыклад, дачакацца трэцяга Divinity, паглядзець, што з ім будзе, таму што... Ну, першы... Ой, другі Divinity мне вельмі спадабаўся. Калі ж прэзентавалі першы геймплей з Baldur's Gate 3, усе моцна крычалі пра тое, што яны ператварылі гэта ўсё проста ў Divinity Original Sin. Што баявая сістэма, дыалогі, ўсё гэта, што ну вось гэта просто... У вас баявая сістэма, як у D&D. Ну, не, ну там же крыху, там же пакроковая. Ну так. Вось, там у Baldur's Gate была актыўная пауза. Вось. Просто цікава паглядзець. Па-першае, яны ж вельмі моцна набілі руку. Мне вельмі яшчэ смешна было з навіны аб тым, што дырэктар такі, ну, не разрахоўвайце на вялікі онлайн, там 100 000 максімум. Яны казалі, што было... падыходзіць да IT-аддзелу. Яны казалі, што нехта з іх, я ўжо не памятаю, ці дырэктар, ці не, яны казалі, што яны максімум разлічвалі на 300-350 000. Вот 350 000 гэта пік, на які яны разрахоўвалі. А тое, што тут амаль што мільён, ну, цікава, наколькі ён прадасца. То бок... Вось, гэта пакуль яны не публікавалі. Ну, вядома, таму што гульня толькі выйшла. Тут трэба пачакаць там 3-4 тыдня. Там, гэта Зельдзе вось так вот зробіш і 30 мільёнаў продаж. Але ж яна не абышла Hogwarts Legacy. Ну, опять-таки, бо Hogwarts Legacy гэта больш такая попсовая жвачка па больш вядомаму сусвету. Ты параўнаў, просто зраўніў Baldur's Gate, сусвет Baldur's Gate, з Гаррі Поттером. Я кажу табе аб тым, што як гульня, ну... Я не памятаю, колькі было ў Hogwarts Legacy. Ну, я просто на гэта гляджу так. Ну, там людзі зацікаўленыя ў сістэмах D&D, асабліва... Па-першае, гэта прямой сюжэтны працяг другога Baldur's Gate. Вось. То бок, трэба там яшчэ зайсці, пачытаць ці паглядзець некае відэа на Ютубе. Калі ты зусім вар'ят, зайсці пагуляць у першыя 2 Baldur's Gate. Як там гэта зрабіў ты же малаток, які пайшоў перапраходзіць Breath of the Wild перад выйсцем Tears of the Kingdom. Не ўсе так робяць, амаль што не ўсе, насамрэч. А з Hogwarts Legacy што? Ну, калі ты не глядзеў Гаррі Поттера, ці што, пасядзець за кавай выходныя паглядзець усе фільмы Гаррі Поттера, ну, тебе не трэба ніяк напружвацца для гэтага. Тебе не трэба лезці ў інтэрнэт, чытаць гайда, ствараць персонажай. А першыя 2 Baldur's Gate гэта ці што такія гульні, у якіх просто адзін параметр не укладзеш і твой персонаж зруйнован. Тебе трэба пачынаць наново. Тое ж самае з Neverwinter Nights першым, напрыклад. З другім Neverwinter Nights, дарэчы, это крыху па-іншаму. Там даже у тым же Dark Souls заўсёды можна перараспределіць усе свае навыкі і зрабіць той ты білд, які табе спадабаецца потым. Вось. З гульнямі старой школы гэта абсалютна не так. І цікавая была статыстыка аб тым, што у сярэднім гульцы у рэдактары персонажа праводзяць гадзіну. Ну так, это, дарэчы, мало. Ну так. Таму што тут не простое, што ты ствараеш знешнасць персонажа і яго выгляд просто, а простое, што сабе трэба яшчэ параметры распавядаць. Не, ну слухай, калі я не памыляюсь, то Артур, Дзіве. Так, ён таксама пісаў, што ён там змарнаваў гадзіну. Мне здаецца, што яго першы стрым быў пра тое, што ён ствараў персонажа ў Baldur's Gate. 5 гадзін. Ну, рэдактар вельмі добры. Вельмі. Так. Незразумела навошта. Ну, добра, там кат-сцэны добрыя, кат-сцэны. Ну што?
Вялікі дзякуй, што пабылі з намі, гэта амаль што 2 гадзіны. Спадзяёмся, вам было цікава, нам было таксама цікава. Подписывайтеся на нас везде, дзе толькі можна. Заставьте, калі ласка, нам каментар на Apple Podcast, бо нешта ў апошні час у нас там мало каментараў з'яўляецца. Каментары на YouTube таксама прасоўваюць крыху відэа. Подписывайтеся на нас на YouTube. Напишите дзякуй за мову. Так. Страшэнку. Так. Яшчэ нам можна заставіць зорачку на Spotify, таму што заставіць грошкі на Патрэёне. Так. Вось. Вялікі дзякуй. Дзякуй. Да пабачэння.